15 гадзінаў у Менску, прэсавы цэнтр кампаніі «Права выбару» распачынае сваю працу. І пачынаем, на жаль, з сённяшніх інцыдэнтаў. Распачну я, гэта будзе цытата. Александр Лукашенко прагаласаваў і сказаў літаральна наступнае, гэта цытата. «Я сказаў спецслужбам і міліцыі, каб яны цвёрда спынялі падобныя выпадкі». Гутарка ідзе пра ўсім вядомы інцыдэнт у Брэсце, калі назіральнік права выбару запісаў на відэа, як дзяўчына хацела выкінуць 100 з бюлетэняў. Гутарка ідзе пра гэты выпадак. Прэзідэнт сказаў дзейнічаць жорстка. Жорстка гэта значыць, калі нейкі мудак або прыдурак пачынае кідацца на выбаршчыкаў, трэба яму сказаць, каб яму ўставілі мазгі так, каб больш гэтага не хацелася. Вось так эмацыйна Александр Лукашенко выказаўся на участку нумар 506 у Менску. Зараз прыцягну цытату. Вы разумееце, пра што я кажу. Вы ведаеце, як гэта ўмеюць міліцыянты рабіць. У мяне да вас пытанне, як мы мусім інтэрпрэтаваць словы прэзідэнта. Нацыянальны координатор кампании «Права выбору» Александр Силков, вам слово. Я считаю, что это как призыв к действию. Вот сейчас к действию какому? Сейчас, если обратить внимание, по нашим инцидентам началось массовое удаление наблюдателей с участка. Это сегодня? Сегодня. И с такой формулировкой председатели комиссии удаляют: нам такие наблюдатели не нужны, которые дискредитируют нашу комиссию, когда пишут жалобу о несоответствии количества проголосовавших и количества, которое написано в комиссиях. Они поняли, что сейчас наблюдатели им не нужны, они могут сейчас под любым благовидным предлогом удаляют, кто по что гораст. В городе Бобруйске удалили уже вот сейчас количество все растет, людей, аккредитованных от партии, Объединенной гражданской партии, на основании того, что якобы секретарь, подпись не секретаря, хотя секретарь сам ее подписывал, сам показывает, говорит: нет, графологическую разборку мы можем провести попозже, но мы вас лишаем аккредитации. Да, то есть получается, секретарь отказывается от собственной подписи, ранее поставленной. Да. И сейчас они действуют этим методом, они делают все возможное, чтобы наблюдатели, у меня такое твердое убеждение, что к подсчету голосов ряды наблюдателей поредеют. Алексей, до конца голосования остается 4 часа 55 минут, как показывает вот тайминг на сайте «Право выбору». Какие у нас за сегодня уже зафиксированы инциденты? Ну, я передусім хотел бы так само запросить усіх заходить на сайт «Право выбору» pvbuy.org. Там у режиме реального часу все эти инциденты обновляются и з'являются. На гэты момант з улікам датэрміновага галасавання і сённяшняга дня зарэгістравана 593 парушэнні назіральнікамі. 194 уже. То есть літаральна з кожнай секундай фактычна добавляецца, на жаль. Яны рэгіструюцца, то і за сённяшні дзень ужо больш за 100 парушэнняў зарэгістраваныя, што в прынцыпе і чакалася, паколькі менавіта сёння дзень галасавання. Прычым, як ужо сказаў Алесь, вельмі шмат выпадкаў выдалення назіральнікаў з участкаў, прычым за абсалютна такія абсурдныя і недарэчныя нібыта парушэнні, то бок спроба сфотаграфаваць протакол, спроба сфотаграфаваць тое, што адбываецца на выбарчым участку. Вось як ужо таксама было сказана, за тое, што назіральнікі лічаць галасы і перадаюць гэтыя звесткі і агучваюць гэтыя звесткі, яны не супадаюць з тымі дадзенымі, якія малююць камісіі. То бок сапраўды мы бачым, што вырубка назіральнікаў, на жаль, назіраецца даволі масавая. Ну і калі каментаваць сённяшняе выказванне Александра Лукашэнкі, які ён зрабіў падчас свайго галасавання, то так, я падтрымліваю меркаванне спадара Сілкова аб тым, што гэта такой загад да дзеянняў сябрам камісіяў, старшыняў у першую чаргу, таксама, можа быць, сілавым структурам, якія будуць сёння перашкаджаць, і мы бачым, ужо перашкаджаюць назіральнікам выконваць іхнюю функцыю, уласна назіраць за выбарамі. Але я думаю, што тыя пасланні, якія сёння Александр Лукашенко агучыў, вось першае аб тым, што будзем там жестачайша адкручваць галовы і выкручваць рукі назіральнікам. Пры гэтым яшчэ прагучала пасланне аб тым, што такі саюз нам не патрэбны, кажучы пра саюз з Расіяй. Я думаю, што вось гэта такое комплекснае пасланне да міжнароднай супольнасці. Калі вы хочаце падтрымаць незалежнасць, маўчыце і заплюшвайце вочы на тое, як мы тут праводзім выбары. То бок вы маеце на ўвазе, што ён, скажам так,
спрабуе абрэзаць назіранне, але назамен ён прапануе, што вось мы будзем не дружыць з Расіяй. Ну, я так гэта зразумеў. Менавіта так, я думаю, што гэта прапаноўваецца, і хутчэй за ўсё такі будзе пасыл для міжнароднай супольнасці, што так, сапраўды свабоды дэмакратыі на выбарах няма ніякай, але калі для вас важная незалежнасць Беларусі, вы павінны пра гэта маўчаць. Ну і наш адказ такі, канешне, мы пра гэта маўчаць не можам, таму што гэта права нашага народу на тое, каб ўсё ж такі самім вызначаць свой лёс. І незалежнасць гэта вельмі важная каштоўнасць, найвышэйшая каштоўнасць, але мы бачым, што менавіта цяперашнія ўлады якраз гэтую незалежнасць не абараняюць і рыхтуецца новае нейкае інтэграцыйнае падпісанне з Расіяй. То бок мы будзем пра гэта казаць, і мы пра гэта кажам міжнароднай супольнасці, што нельга уяўляць, што нібыта ёсць такая дылема. Незалежнасць перадусім, але незалежная Беларусь, безумоўна, нам патрэбная свабодная. Дзякуй вялікі, Алексей, мы вас можам адпусціць. У нашай студыі хутка з'явіцца палітолог Юрый Чаўсаў, а мы пакуль што прыцягнем з Александром Сілковым. Александр, скажыце, пасля вось гэтай заявы Александра Лукашэнкі, ці можна чакаць, на жаль, я скажу гэта слова, сілавога развіцця падзеяў, да, калі проста нотарыяльная міліцыя будзе выганяць сілком назіральнікаў с участков, и что тогда робить? Ну, первое. Уже, в принципе, есть такие случаи, что округ номер 84 приходили сотрудники милиции, как вот сообщил... 84 это в Могилеве? Да, гнусно, таком известном, благодаря вчерашним передачам, что сообщил кандидат в депутаты Олег Аксенов о том, что приходили на участки, и если видели в кого тетрадь на одном наблюдателе компании «Право выбора», переписывали данные. Это первое. Второе. Такой вопрос. А насколько это законно? Это незаконно. Избирательный кодекс имеет исчерпывающее право, кто может находиться на округе. Это может быть члены То есть это прописано? Да, члены комиссии, наблюдатели, избиратели. Все. Вот кто может как бы присутствовать. Это первое. Второе. Я хочу еще раз напомнить, что наблюдатели хотят... Наша цель компании «Право выбора» – провести выборы согласно избирательного законодательства Республики Беларусь. Зразумела, Александр, але ў той же час маё пытанне такое, а вось што рабіць назіральніку, да, калі пасля вось гэтай адмашкі прэзідэнта можа прыйсці міліцыя і сказаць, ну, пашоў вон, вот, падпарадковвацца, не падпарадковвацца? Первое. Я уверен в одном, что мы законопослушные граждане. Если милиционер сказал покинуть участок, мы должны покинуть. Да, мы оставляем за себя свое право написать жалобу в прокуратуру. Но если будут какие-то такие угрозы, я прошу, в героев не надо играть, понимаете уже. Мы должны понимать, что сейчас профессия наблюдатель стала какая-то очень опасная вместе с пожарными и милиционерами. И мы обращаемся к нашим наблюдателям, уважаемые наши друзья. Вы действуете в рамках закона. Если вы видите, что вас удаляет, вы имеете право подавать на жалобу, мы должны показать, как проходят выборы и донести до населения Республики Беларусь, как это происходит. Зразумела, до нас долучыўся Юрый Чаўсаў. Добрый день, Юрый. Спадар Юрый, ну, у нас па сцэнары стаялі іншыя пытанні, да, але ж мы не можем зараз не адрэагаваць, да, фактычна прэзідэнт сказаў, як дзейнічае, да, там адкручваць галовы ўжо назіральнікам, хаця назіральнік гэта такая, ну, пасада, ну, не пасада, хоць гэта такая пазіцыя, ну, самая безобидная. Як вы пракаментуеце вось тое, што адбываецца ў краіне? Ну, значит, не такая безобидная. Насамрэч, гэта трохі незвычайна, бо ў гісторыі беларускіх выбараў былі выпадкі, калі назіральнікі рабіліся горшымі ворагамі за любых апазіцыйных кандыдатаў. Але звычайна такое рабілася напярэдадні на пачатку кампаніі, і гэтая жорсткая лінія ў дачыненні да назіральнікаў, яна была вядомая заранё. Тут мы бачым, ну, напэўна, нейкую такую рэакцыю Лукашэнкі, можа быць, на нейкія публікацыі в інтэрнэце, можа быць, колятамі ў нейкія распечаткі паказала, ці спецслужбы нейкі аналіз прадставілі, але выглядае сапраўды надзвычай рэзка і неадпаведна той агульнай лініі, якая была ў дачыненні да назіральнікаў да гэтага часу. Бо тыя жорсткія практыкі, якія былі ў дачыненні да апазіцыйных кандыдатаў, нерэгістрацыя, адмовы ва ўключэнні ў камісіі, яно как бы проходзіла міма пытання таго, а ну, назіральніш, мы как бы міжнародных назіральнікаў прымаем, беларускіх, вось у нас БРСМ назірае. Бачна, што гэта нейкая такая нечаканасць, і можа быць гэта рэакцыя на нейкую актыўнасць назіральнікаў у час датэрміновага галасавання, бо актыўнасць сапраўды была, і скаргі былі, як мы чулі ад Алексея Янукевіча. А давайте зараз вось пойдзем па сцэнарыю. У нас першае пытанне, што агульнага ёсць з папярэднімі кампаніямі і чым адрозніваюцца? Вось прыкладам кампаніі 16 і 19 гадоў.
Ну, глядзець можна з розных ракурсаў, можна глядзець з ракурсу улады, з ракурсу апазіцыі, з ракурсу грамадства. Ну, давайте з розных ракурсаў. Але я бы сказал так, што звонку для грамадства вялікай розніцы ў Няма. гэтай кампаніі няма. Я бы нават сказал больш, вось вы, хто круціцца ўнутры выбарчай кампаніі, кандыдаты асабліва, якія частка з іх па-ранейшаму гараць, яны абщаюцца з выбаршчыкамі, яны бачаць чалавечую падтрымку. Для насельніцтва ў цэлым кампанія як была малабачная, так і застаецца. Можа быць, мяне паправіце, але, здаецца, не было білбордаў у гэтым годзе, у адрозненне ад 16-го года, 15-го года. Не выкарыстоўвалася масава выбарчая агітацыя такая грунтоўная. Не, здаецца, білборды былі. Ну, прынамсі, я не ведаю, як у Менску, дакладна ведаю, што ў Магілёве і ў Гомелі былі. І вельмі цікава і паказальна, у Гомелі яны былі спрэс усе проста беларускамоўныя, а ў Магілёве чамусьці яны былі расійскамоўныя. І ў Магілёве яны былі на чырвона-зялёным колеры, а ў Гомлі на белым, і там, ну, плюс яшчэ нейкія сцягі. Ну, цікава, 16-й год, гэта быў першы год, калі кампанія была, так бы мовіць, самафінансаваная. І тады гэта просто прысматривались, як могуць кандыдаты самі зараз фармаваць свае выбарчыя фонды і забяспечваць ту агітацыю, якая раней была за дзяржаўны кошт. Ну, бачым, што гэта, ну, пакуль што яны не спраўляюцца, і я мяркую, што далей рэфармаванне практыкі і заканадаўства будзе ісці ў накірунку фармальнага прызнання вось такіх магчымасцяў для уласна кажучы, дзейнасці кандыдатаў па візуалізацыі, быццам бы у нас ёсць адкрытая выбарчая кампанія, а не змянение сутнасці выбарчай працэдуры. Александр, вы погодите? Да, может быть, еще отличие было вот этой кампании от 16-го, когда проснулись партии, которые находились в летаргическом сне. Амаль все проснулись? Все проснулись. Амаль все. И у меня было вот такое твердое ощущение, что всем этим кандидатам была уготовлена роль, вы должны притягивать людей на участки, изображайте, что вот идет какая-то кампания, но не касаясь сутности. Кто станет депутатом, решат свои проверенные люди. И вот сейчас у меня такое ощущение, что вот наблюдение, которое мы сделали, которое, я бы не сказал, что мы много закрыли участков, 9 округов, мы показали, что идет, ну вот мы посягнули на святое, на изменение правил игры. Вот я думаю, что из-за этого все возникает. Гаспадар Сілкова, цікава, што адбываецца на тых участках, дзе назіральніку кампаніі права выбару няма і праваабаронцаў за свабодныя выбары няма. Я вось наведаў некалькі такіх участкаў просто дзеля цікаўнасці. Магу сказаць, што там, адтуль, конечно, назіральніку адразу не выдаляюць, бо для іх это шок, да? Но там, конечно, і яўка накручаная без ніякіх перашкодаў, і по вялікім рахунку там больш бессаромныя маніпуляцыі. Глядите, я завожу такую, давайте закончим эту тему, да, я завожу такую закономерность, да, в 2019 году показали явку на 3% большую, чем в 2016. В 2016 году явка была больше на 3%, чем у 2012 отповедно, да, и атрымліваецца цяпер у нас рэкорд дэтэрміновага галасавання. Пытанне навошта? Ну, трэба разумець, што гэтая кампанія ідзе ў спарке, две кампаніі запар, парламенцкая і прэзідэнцкая. І для мясцовых уладаў, для мясцовых чыноўнікаў, ну гэта яшчэ большы стрэс, падвоены стрэс, да, бо тут как бы ты мусіш паказаць, што да наступных прэзідэнцкіх выбарах ты гэтае месца павінны займаць. І тут не толькі для непасрэдна чыноўнікаў, якія кіруюць працэсам, а для кіраўнікоў камісіяў, для супрацоўнікаў, якія адказныя за загон, так бы мовіць, недобраахвотны загон выбаршчыкаў на дэтэрміновае галасаванне. Всё гэта яшчэ большы стрэс. І таму яны імкнуцца паказаць як мага большыя вынікі, каб да прэзідэнцкіх выбараў не было нагоды іх па гэтай палітычнай прычыне змяніць. Это адзін з фактараў. А скажите, а чаму вось па 3%? Вось неяк яны занадта раўнамерна, да? Вось у меня такое ўражанне, калі б прайшло 30 гадоў, яны паказвалі больш за 100% ужо, там, да, 103%, 106, 109%. Ну, есть же такой метод оценивания фальсификацию там, по апошних лічбах. Да? То есть, ну, вот, калі выборы маніпулююцца, робяцца маніпуляцыі, то вось такія штучныя рэчы, яны влазят просто праз одностайность подхода у дачынення до разных округов и участков. Александр. Я бы хотел заметить, что явка средняя в 2012 была 25,9%, в 2016 31,29%, это уже по 6%, и сейчас у нас 35,4%. Но у меня есть такое твердое вот как бы убеждение, так, что, наверное, система проверяет, вот на кого мы имеем влияние, те люди, что пришли досрочно, вот как бы проголосовать, вот, ну как бы показать. И потом у меня есть такое твердое убеждение, но оно всегда было как логика, что больше мы досрочно пригласили на выборы, потом мы проголосовали в день выборов и можем даже посчитать открыто и гласно, ну, каждый бюллетень. Но я не знаю, мне такое твердое ощущение, ну мы, конечно, получим, что, по-моему, открытого гласного подсчета голосов там, где мы будем присутствовать, явно не будет.
У меня есть такое твердое уже убеждение. Скажите, вось у меня апошняе пытанне да гэтага блоку. Глядзіце, ёсць участкі, дзе няма незалежнага назірання і ўвогуле няма назірання. Да? Там фактычна ну, по-любому можа выйграць прыўладны кандыдат. Прыкладам, той самы дэпутат, які цяпер ужо, ну, ён ужо дэпутат ідзе паўторна. Да? А навошта туды заганяць вось, людзей на выбары, калі вы можете напісаць ну, просто любую лічбу, але тым не менш ось ідзе гэта нагнетанне. Навошта гэта? Ну вось у тых справаздачах кампаніі права выбара за мінулыя гады адназначна адлюстроўваецца, што маніпуляцыі і фальсіфікацыі на выбарах это шматузроўневая сістэма. Там ёсць дубляванне розных как бы механізмаў, каб у выпадку чаго, да, калі, напрыклад, раптам на участку апынуцца актыўныя назіральнікі, актыўныя сябры камісію ад апазіцыйных партыяў, выбаршчыкі праявіліся раптам цікаўнасць да, і стануць пад окнамі участках запытвацца, чаму вы не лічыце нашы галасы. Каб на гэты выпадак былі нейкія механізмы страхоўкі. Да? Там, напрыклад, маніпуляванне з пратаколамі выніковымі, датэрміновае галасаванне, вось гэтыя карусельшчыкі, якія ходзяць так званыя. Все гэта, па сутнасці, дастаткова было б аднаго элемента, каб фальсіфікаваць выбары і сказаць, што выбары насамрэч зманіпуляваны. Уласна кажучы, дастаткова было б тую цытату Лукашэнкі ў дачыненні да гэтага выбарчага працэса прадставіць у якасці как бы, лозунга гэтых выбараў. Але трэба некалькі механізмаў, некалькі сродкаў дзеля того, каб мець 100% гарантыю. Александр, что скажете вы? Подписываюсь под каждым словом Юрия Чаусова. Выдатна, Александр, вялікі вам дзякуй. Мы вас зараз можем адпусціць. У нас в студыі з'явіцца хутка Віктор Янчурэвіч. Гэта былы кандыдат у дэпутата ад руху за свабоду, якога срэзалі жорстка з выбараў. А мы працягнем з Юрасём Чаусавым размаўляць далей. І скажите, вось перед вами мінулы наш блок быў Стас Шашок. Гэта новае пакаленне палітыкаў. Да? Зразумела было, што яны яшчэ такі ну, сыраватыя. Да? І ў пары там прыкладам з сузаснавальнікам БХД спадаром Рамашэўскім, да, ён так ну, глядзеўся неякавата. Это право выбора офіцыйна ацэньвае так? Нет, гэта не права выбара ацэньвае, гэта мы просто з вами разважаем пра тое, што мы бачым навокал. Да? І вось у меня пытанне, ці маладое пакаленне, да, ці яно падпірае ўжо старое? Чамусь яны неяк не хочуць нешта рабіць разам насамрэч? Не, ну калі маладое пакаленне кагосьці падпірае, гэта заўжды добра, і з моладзю такое ёсць, што яна заўжды з'яўляецца, да, это натуральны працэс, і гэта сведчыць, што в апазіцыі, в палітычнай альтэрнатыве, так бы мовіць, ёсць новыя генерацыі, ёсць натуральныя працэсы, з'яўляюцца новыя палітыкі, якія дэманструюць новыя тэхналагічныя падыходы, але яны транслююць выразную палітычную павестку, да, са сваімі там, гэтымі так званымі законапраектамі, я бы сказал, тут пункты праграмы там дастаткова ясныя. Яны вымушаны існаваць у сённяшняй беларускай сістэме, калі канкурэнцыя сапраўдная за галасы выбаршчыкаў, яна не існуе, і яны нішто не змушае іх маніпуляваць і скажаць, напрыклад, чысціню сваёй праграмы. Бачылі там пікет на Зыбіцкай, да, я думаю, Ось што... мы пра гэта і разважалі, Так. да? А перад пікетам на Зыбіцкай мы яшчэ размаўлялі пра тое, якія ёсць метады да, ось раскачкі сітуацыі. Прыкладам, ось гэтая дзяўчына в амплуа Мэрылін Мэнсона да, выйшла кандыдатка да, на афіцыйны свой ток на БТ. Вы памятаеце, Ева... Ну, а на мінулых выбарах был спадар Падгол з цаглінамі ў шлеме нейкім на БТ. То есть, ну, как бы беларускія выбары такія, што калі кандыдат гэта робіць, ён сабе не нашкодзіць і не палепшыць. Ён просто весяліць выбаршчыкаў. І вось у нас гучала ў мінулую гадзіну... Цыркі трэба паводзіць сабе так, як цыркі. Глядзіце, словазлучэнне фрик-шоу. Не ператвараюцца выбары ў фрик-шоу. А што такое фрик-шоу? Фрик-шоу, ну, як вы кажаце, гэта цырк нейкі, да, калі клоунада нейкая атрымліваецца. То бок гэта сведчыць пра то, што наш палітычны працэс дайшоў да такога дна, што гэта ўжо ну, проста... Ну, не сам дайшоў, яго давялі тыя людзі, якія робяць з выбарамі такую працэдуру, калі не важна, як галасуюць, а важна нават не як считаюць, да, бо ніхто не лічыць, а важна, хто гэтым працэсам кіруе як лялькавод. Зразумела. Да нас долучыўся Віктор Янчурэвіч. Віктор, вы пагадзіцеся з ацэнкай Юрыя Чаусава? Гэта фрик-шоу. Вы удзельнічалі зараз вось у выбарах ці ў нейкай клоунадзе? Ну, часткова, конечно, я згодны з тым, што сказаў спадар Юрась. І сапраўды падчас нашай выбарчай кампаніі не ідзе чыста адкрытая барацьба за галасы выбарцаў. Да? Все гэта ператвараецца ў цырк,
да, як было ўжо сказано, Ну окей, з тады мэтай просто как бы выдзеліцца і неяк адзначыцца падчас выбарчай кампаніі, каб запомніцца на будучыню. глядзіце, то бок гэта была ваша мэта. То бок Не, вы- моя мэта была іншая все ж Якая? таки, да. Я з'явіўся не выпадкова падчас выбарчай кампаніі, да. Працаваў ужо шмат гадоў у горадзе Мінску, працаваў на пэўнай акрузе, працаваў з людзьмі менавіта, да. Займаўся вырашэннем лакальных праблем, заваёўваў давер насельніцтва і рыхтаваўся да сапраўднай выбарчай кампаніі. Шкада, што яе у нас няма і ўлада не хоча мяняць правілы гульні для того, каб даць магчымасць хаця б перамагчы тым людзям, якія сапраўды карыстаюцца даверам і падтрымкай людзей у сваіх раёнах. Вось тут давайте спынімся. Спадар Юрый, апошняе пытанне да вас. А мае сэнс на такія выбары ісці вось такім пасылам, як у Янчурэвіча? Чалавек сур'ёзна працуе доўгі час, ідзе на выбары, а трапляе ў фрік-шоу. Ну, у адлюстраванай парадыгме сапраўды ёсць некалькі варыянтаў, як можна скарыстаць гэтую кампанію. Да? Для раскруткі ўласнай персоны, ну, для раскруткі ўласнай грамадскай кампаніі, да? Як дэманструе нам маладзёвы блок, які прасоўвае пэўныя пункты палітычнага парадку дня, не маючы на ўвазе вырашыць іх падчас гэтых выбараў, а маючы на ўвазе змясціць палітычны дыскурс у бок абмеркавання гэтых пытанняў, якія яны транслююць. У прынцыпе, я думаю, што шмат якія палітычныя сілы менавіта такім падыходам і кіруецца. Сэнс ёсць, і сапраўды мы бачым, што колькасць кандыдатаў на гэтых выбарах, ну, яна не меншая за 2016 год. Ёсць, праўда, канешне, пэўная у мяне, прынамсі, для мяне неспадзяванка, што вось гэты эфект пропуска двух кандыдатаў, да, ён не спарадзіў вось такого сапраўды варушніка, ай, вот можна там нейкія шансы знайсці і мяне прапусцяць. Не бачна гэтага, да, то бок... Але насамрэч мы абмяркоўвалі падчас эфіра вось датэрміновага галасавання, да, і нават хтосьці рабіў ставку на тое, што ўсё ж такі прапусціць апазіцыянера. Можа быць так, можа быць і не, але стаўкі на гэта ў большасці вылучэнцаў я так асабліва не бачу. Ну, можа быць, з адміністрацыі прэзідэнта это і лепш бачна, но так вонкава колькасць кандыдатаў не павялічылася. І вельмі шкада, што мы разважаем напярэдадні галасавання аб тым, прапусцяць ці не прапусцяць, а не аб тым, ці ёсць магчымасць у сапраўднага кандыдата перамагчы на гэтых выбарах у адкрытай канкурентнай барацьбе. Дакладна так, мы зараз з вами працягнем. Спадар Юрый, вялікі вам дзякуем, мы вас адпускаем. Дзякую, што вы знайшлі колькі часу для таго, каб наведаць наш прэс-цэнтр. Я з участка адлучыўся, вяртаюся. Дзякую вам вялікі. Віктор, давайте працягнем з вами. Скажыце, калі ласка, вось якія інструменты ёсць данесення сваёй пазіцыі да выбарцаў? З чым вы карысталіся? Ну, мы ведаем, што вас срэзалі, а калі вас срэзалі, значыць, вас баяліся, да? Чаму? Інструментаў на сённяшні дзень існуе даволі шмат, да? Але асноўны інструмент, які найбольш эфектыўна на сённяшні дзень працуе на галовы нашых выбарцаў, гэта тэлевізор. Да? Як бы это ни гучала парадаксальна, это вот самы стары сродак масавай інфармацыі. І, на жаль, такі да вось гэтага канала у нас няма доступа. Да? Таму прыходзіцца карыстацца тым, што застаецца. Застаецца гэта прямая наўпроставая праца з грамадзянамі па вырашэнню нейкіх лакальных праблем, то бок это прямая камунікацыя з выбарцамі і можа быць яшчэ нават да пачатку выбарчай кампаніі для того, каб напрацаваць. То бок той, хто вас ведае ўжо даўно, будзе галасаваць за вас. Такая логіка. Я разважаю, што так, калі чалавек ведае, ну, то бок можна ведаць пазітыўна, можна негатыўна, да? Але калі чалавек ведае з пазітыўнага пункту гледжання, то як чалавека, які дапамагаў у вырашэнні пэўнай канкрэтнай праблемы і, магчыма, дасягнуў пэўных вынікаў, да? То гэта все будзе ацэнена і гэта можа паўплываць на рашэнне выбаршчыка падчас галасавання. Я пераб'ю вас, да нас далучыўся вельмі цікавы незвычайны чалавек, гэта Алана Гебрэмарян. Добрый дзень. Зараз мы давайте даслухаем спадара Янчурэвіча, да? Окей, гэта адзін метад. Чым яшчэ можна карыстацца? Я хочу што сказаць, што насамрэч у нас вельмі мала кандыдатаў, якія реально працуюць з людзьмі, да? І вот эту працу якіх абмяркоўвалі бы самі выбаршчыкі, да? Нават калі пастаяць на выбарчых пікетах, паглядзець нават на агульныя
перадвыбарчыя плакаты, дзе змешчаны все кандыдаты па акрузе, калі падыходзяць выбаршчыкі і там нешта пачынаюць абмяркоўваць, то ніхто не ўзгадае там канкрэтную персону і чым ён займаўся, чым дапамагал, якія праблемы вырашыў да гэтага. Да? Все толькі бачаць шмат абяцанняў, і таму, разважаючы аб тым, за каго галасаваць, робяць выснову толькі вось па той кароткай інфармацыі, якая размешчана на гэтым плакаце, да? Таму што ўвогуле не ведаюць бэкграунд чалавека. Вот, і каб гэтага не было, я перакананы, што трэба весці вот эту манатонную, магчыма, складаную працу. Глядзіце, а ролики в Ютубе, нейкія крэатыўныя флешмобы, гэтага вы не рабілі? Чаму? Я выкарыстоўваю сацыяльныя сеткі, маю старонку на Фейсбуку, выкладаў, в прынцыпе, збольшага тую дзейнасць, якой займаўся, да, старался асвящаць. Каб і праз гэтыя каналы таксама даходзіць да людзей, здымаў відэаролікі. І наколькі гэта эфектыўна, па-вашаму? Для мяне гэта складана ацаніць, таму што я не бачу статыстыкі па сваёй старонкі, хто там дакладна з маёй акругі, з невялічкай, да, таму што сябры збольшага з усёй Беларусі, але па падтрымцы выглядзе лайкаў, да, упадабаек старонкі, мне падаецца, што тое, што я раблю, яно знаходзіць пазітыўны водгук сярод грамадзян. Ну, давайте зараз пагутарым з афрабеларускай, беларускамоўнай. Напэўна, все вам кажу, да, такія вось слова, да, такія рэверансы. Алана, скажите, калі ласка, вы верыце ў тое, што вы станеце депутатам? Ну, калі вы чыталі якое-небудзь інтэрв'ю, то я заўсёды гутару, што мы ідзем, да, з моладзевым блокам парламент, прасоўваем сваю павестку, але, канешне, мы разумеем, як працуюць выбары. Ну, не спадзяемся, да, трапіць у парламент. Окей, а ў чым тады сэнс гэтай дзейнасці? Сэнс тым, што каб падняць павестку, данесці да як мага больш нашай мэтавай аўдыторыі, ўсё ж такі гэта моладзь у асноўным, да, мы разумеем, што моладзь гэта не асноўны электарат, таму што гэта 10%, да, з усяго насельніцтва, але ўсё ж такі у нас такая павестка моладзевая, і мы сканцэнтраваліся на гэтым, каб і падняць і палітызаваную моладзь, якая ўжо троху пасіўная стала і так не так уключаецца, і апалітызаваць тых, хто не цікавіўся выбарамі гэтай павесткай раней. Зразумела. Давайте зараз паглядзім караценькае відэа з акцыі 16 лістапада, тое, што праводзіў моладзевы блок на вуліцы Забіцкай. Я папрашу нашага рэжысэра ўключыць відэа. Літаральна 2 хвіліны. И это Стас Шашок наконец-то подошел. Он сегодня даже не сильно опоздал. Всем привет, свободные люди, ребята! Сори, что опаздываю. К сожалению, к большому сожалению, наша страна устроена так, что мы не можем и не успеваем все готовить, как вот знаете, как надо, как это делается хотя бы в России, да, когда ставят большую сцену, там, приезжают там какие-нибудь, не знаю, там, группа ISP, 10 тысяч людей, да. У нас есть, к сожалению, очень маленькое окно под названием «Выборы», да, когда мы можем реально делать легальные акции. Если не ошибаюсь, если эти акции, если вот так вот собираться нам не во время выборов, да, то, Родион, напомни, сколько стоит минута митинга? По нашему нескромному подсчету 2,5 рубля за 1 минуту стояния на пикете, одиночный причем. 2,5 рубля за минуту пикета, это просто, я считаю, это вообще максимально неадекватно просто. И, честно говоря, мне очень жаль, что сегодня последний день наших выборов. Мы вот, ну как смогли, собрали такой небольшой уютный митинг монстранцию. Блин, ребята, офигеть, конечно, просто. Вот, это очень круто. Я что хотел сказать, что сегодня, ну, у нас нету какого-то такого четкого плана, да, что там мы сегодня будем делать, какое-то там расписание. У нас есть люди, у нас есть вы, у нас есть отличные, значит, транспаранты, да, у нас есть наше мнение, у нас есть микрофон, даже не один, и я думаю, что можно будет подходить, что-то говорить, да, неважно что, выражать свое мнение по поводу всего, что здесь у нас происходит. И, ну, также, да, у нас есть гитара, наверное, есть музыканты, мы можем еще сегодня попеть всеми любимых песен, опять же, кто какие знает. Вот, ну и на самом деле нам нужно будет решить, что делать дальше, потому что, ну, я считаю, это ненормально, то есть я считаю, что, вот честно, ну,
Я не знаю, вам уже рассказывали, я думаю, что те, кто сюда пришел, скорее всего, знают, за что выступает молодежный блок. Да, мы поднимаем узко-молодежные проблемы в этой стране. Это статья 328, это закон об отсрочках, этот дурацкий, который приняли за 4 дня, это статья 328. Но на самом деле, вот когда я сюда ехал, да, и вот все последние дни, когда просто не было реально времени даже вот, ну, подумать, как-то перевести дух, потому что у нас, вот вчера у нас было 4 пикета за день, да, и, ну, честно, я вам скажу, это изматывает, да, то есть, ну, я хочу выходить на улицу, когда, ну, блин, когда можно там недельку подумать, подготовиться, вот опять же, как я говорил, взять там, привести сцену, да, что-то решить, да, но мы не можем, государство просто не дает нам возможности, поэтому мы бахали всю эту неделю, наверное, ну, минимум, наверное, пикета по 2 в день, ну, Ну, вось такое відэа мы прагледзелі, да, і я ўжо даваў сёння гэтую цытату з вашых плакатаў, да, больш за ўсё мяне ўразіла цытаты прэзідэнта «Мы абосраная карова». Да? Вось такі крэатыўны падыход. І, між іншым, мы цытуем вось гэтых кароў ад маладзёжнага блока, а вось гэтую ўсю працу чатырохгадовую Янчурэвіча мы неяк, ну, опускаем. Да? Скажите, вось хто ваша мэтавая аўдыторыя і наколькі гэта даходзіць? Вось гэта ўвогуле палітычная дзейнасць или што? Ну, канешне, гэта палітычная дзейнасць, тому што мы робім гэта ў межах палітычнай кампаніі. Ўсё ж такі гэта не можа быць палітычнай дзейнасці. За ўсімі гэтымі лозунгамі, транспарантамі, словамі стаіць, ну, як бы зразумелая павестка, такой нейкі пасыл, да, што вось моладзь ёсць выказацца. Глядзіце, ну, ось які пасыл вось за лозунгам там забараніць забаронена і мы абосраная карова. Вот это пасыл каму? Пра што? Ну, як я гэта бачу, да? Гэта ўсё ж такі пасыл уладзе пра тое, што вось у нас ёсць слова, трэба нас пачуць, мы хацім выказвацца, да, мы ведаем, што за гэта будзе нейкі ціск, да, з адміністрацыі універсітэтаў, ад бацькоў, там, ад улады, ад сілавікоў, але ўсё ж такі нельга не даваць сказаць слова тым людзям, хто будзе весці гэту краіну, да, у будучыню, хто будзе змяняць гэту краіну да лепшага, да, тому што моладзь это заўсёды перамены і ну што нам просто нас задзяўбала, што нам не даюць вось выказацца, нас не чуюць, нас не лічаць за нейкіх конструктываў, просто нейкія дзеці. Тады я хочу удакладніць пытанне, да? Гэта ваш адчай нейкі, ці у вас ёсць все ж таки мэтавая аўдыторыя, типа там хлопцы, там дзяўчаты, паглядзіце, як робім мы, да, давайте далучайцеся до нас, да? Да, да. Ну, гэта што, гэта все ж таки адчай нейкі, да? Вось вы нікому не патрэбныя, вы гэта робіце, ці все ж таки вы хочаце кагосьці заахвоціць прыходзіць да вас? Конечно, мы хочам заахвоціць, і адначасова мы хочам данесці не толькі да моладзі, але для ўлады, якая вырашае, да, усе, як бы, ну, усе пытанні ў краіне. Але да моладзі мы даносім гэтую павестку, гэтыя лозунгі, і яны ўключаюцца. Реально, вось на акцыю учора мы пабачылі, што людзі скандавалі разам з намі, яны выходзілі самі на вольны мікрафон, яны выказваліся і па 328, і па тэрміноўкам, і па размеркаванню, кожнага свая гісторыя, і пабачылі, што людзі ўсё ж такі включаюцца, яны баяцца, да, бачна, што хвалююцца, але ўсё ж такі крок наперад зроблены. То бок, ўсё ж такі мы спрацавалі... Добра спрацавалі, да, і мы вас цытуем, але глядзіце, вось Віктор Янчурэвіч, гэта ваша мэтавая аўдыторыя? Вось вы для гэтага пакалення што-небудзь рабілі? Быў такі лозунг у вас? Ну, ці вы звяртаецеся толькі выключна для моладзі, а старое пакаленне гэта старое пакаленне? Ну, хаця Янчурэвіч не стары, канешне, да? Я не думаю, але пакаленне іншае, да? Пакаленне іншае, але калі вы, ну, падумаеце, да, паглядзіце, што гэтыя павесткі, 3 асноўныя моладзевого блока, яны не толькі для моладзі актуальныя, ўсё ж такі у моладзі ёсць бацькі, ёсць людзі, якія проста разумеюць гэтыя праблемы, неадэкватнасць гэтых законаў, і таксама яны бачаць, што калі мы нічога не будзем рабіць з гэтымі праблемамі, то мы не зможам проста перакрочыць гэта і пайсці у, як бы, да новых рэформ у гэтых сферах. І не толькі ў гэтых сферах, у кожнага кандыдата ёсць яшчэ свая агульная павестка дадатковая да гэтых 3, таму там агульнадзяржаўныя праблемы таксама падымаюцца. І рыначныя рэформы, і пра суд, і пра СПЧ, ну, і пра розныя. Зразумела. Віктор, вы бацька? Так, вы бацька. Вось глядзіце, вось вы можаце дагрукацца да бацькоў. Вы за легалізацыю канабіса ці не? А мы не за легалізацыю. Но у вас... Мы за частковую декриминализацию. Ну, да, окей. Не легализация, вы за декриминализацию? Я лечу, что...
Окей, Вот ну, это вот питание- бачите, батько уже не ведает, что сказать. Окей, Ну, вы это- хотели бы, чтобы ваши дети были у молодежном блоку? Я не вельмі добра ведаю маладзёвы блок, да, таму Ну, вось пакуль што не пазнаёміцеся. магу сказаць. Окей, у вашей борьбе, да, вось, у вашей агітацыі вы думали, что, ну, увогуле у вас думка была такая, а не выкарыстаць вам вось такі таксама элемент, да, вот выйсці з такими абсурднымі плакатами, потому что, глядзіце, весь хайп на маладзёвым блоку. Ведаеце, што, ну, магчыма, я з іншага пакалення, да, сапраўды, і ў мяне трохі іншы падыход да вот этой агітацыйнай працы, да, таму з такімі вот хайпавымі лозунгамі наўрад ці я бы выйшаў, да, я б хутчэй бы ставіў бы там лозунгі традыцыйныя там нашай. За незалежнасць, там, за чыстае паветра ў горадзе Менску, чым бы вот гулял на такіх рэчах, якія могуць як на карысці кандидата згуляць, так і адштурхнуць ад яго пэўную аўдыторыю. Хвилинку. откомментовать? Да, я вот А, хочу дать вам слово. Да, вось я хотела сказать, что мне здаецца, гэта праблема вось нашай апозіцыі, не толькі апозіцыі, да, і праўладных кандыдатаў, тое, што мы не такія гнуткі, як павінны быць. Все ж таки мы працуем, ну, уже шмат гадоў працуем у адной накірункі, аднымі тымі же метадамі, не карыстаемся нічым новым, не бярэм гэтыя добрыя прыклады з іншых краін. І вось як мы зрабілі, да, ну, просто, напрыклад, да, там, пару тыдняў таму завялі Тиндер, здаецца, Тиндер, типа, ну, соцсетка для знаёмств. І што гэта такое? Навошта яна палітычнай кампаніі? Але ў астатніх краінах гэтая соцсетка карыстаецца папулярнасцю і для бізнес-аккаунтаў, і для працы з палітычнай. І мне здаецца, што нельга адмаўляцца ад нейкіх рэзкіх, может быть, радыкальных плакатаў, лозунгаў, метадаў, типа вось нават Тиндера, да, нават калі ты старэйшага пакалення, таму што гэта прывабіць новы электарат, гэта штосьці, да, новую беларускай палітыкі, і ну, просто ўсім, мне здаецца, уже не падабаецца гэты застой, што ўсё аднолькава, такое балота, якое, як бы, ну, адны і ты ж лозунгі, адны і ты ж людзі, і хочацца чагосьці новага, узварухнуць гэта ўсё, і таму вось, Ну, гэта моладзі не ўжо только... мала старога гэтага, я зразумеў. Давайте, только для у нас пакрысе заканчивается час. Спадар Віктор, у вас няма адчування, што 2019 год становіцца такім водараздзелам, калі старэйшае пакаленне ўжо пачынае не разумець маладзейшае, у маладзейшага ўжо іншыя лозунгі, яны пачынаюць падпіраць старэйшае пакаленне, і ўсё раней такога не было у нашай палітыцы. Я думаю, што гэта добрая з'ява. Да? Тут нармальная здаровая канкурэнцыя, гэта карысна для развіцця нашага грамадства. І ўсё залежыць ад мэты, якую тая ці іншая палітычная ці грамадская сіла ставіць перад сабой. І я думаю, што для дасягнення сваіх мэтаў маладзёвы блок выкарыстоўвае якраз такі тыя метады данясення інфармацыі і працы з грамадскасцю, якія прыносяць для іх найбольшую карысць. Да? Калі б ўсё ж такі я стал кандыдатам, я б выкарыстоўваў бы трохі іншыя метады і лозунгі, і ўпэўнены, што таксама да сваёй аўдыторыі я таксама дагрукаўся бы. Віктор, вялікі вам дзякуй. Мы тады вас адпускаем. Мы чакаем у нашай студыі старшыню партыі БСДП Грамада Ігора Барысава. Алана, з вами мы прыцягнем, да? А у вас няма такога адчування, што ўсё ж такі трэба падпіраць старое пакаленне, надоелі они са сваёй там незалежнасцю? Дарэчы, вось пытанне незалежнасці ў вашай праграме неяк гучыць? У праграме няма, тому што мы сканцэнтраваліся больш на такой... На наркотыках і Тіндере, да? Не на наркотыках і Тіндере, а на моладзевай павестцы, але для моладзі таксама важна пытанне незалежнасці, але ўсё ж такі вырашылі, што гэта будзе троху радыкальна, і як бы ахапіць гэтым свой Слухайте, вось вы электарат кажаце троху, складана. прабачце, я пераб'ю, вы кажаце троху радыкальна. А што тут радыкальнага? Ну просто, як сказаць, што моладзь, якая баіцца, у асноўным, на якую мы хацелі выйсці, на палітычную выйсці з гэтага вакуума, у якім мы все варымся ў грамадскім сектары, все, хто у палітычным сектары, да, неяк увязаны. Для іх гэта было бы просто не тая тэма, якая блізка да іх, да, то бок не тая тэма, якая іх можа захапіць, і не тая тэма, якая бы адгукнулася. Таму мы вырашылі, што да, все ж таки трэба сканцэнтравацца на праблемах, у якіх мы экспертны, кожная арганізацыя, да, якая удзельнічае, і на пытаннях, якія ўсё ж такі хвалююць моладзь, якія не такія, магчыма, далёкія да іх.
Дякую вялікі. До нас долучыўся старшыня БСДП грамада Ігор Барысаў. Ігор Петрович, скажите, калі ласка, а вось што вы думаеце пра актыўнасць моладзевага блоку? Вы не назіраеце вось гэты раскол паміж старой гвардыяй, вось гэтай апазіцыйнай, да, і новым пакаленнем, якое карыстаецца Тіндерам, да, і тиктоком, да. Ну, тикток яшчэ ладно, да, ну, просто Тіндер — это такая рэч, мне падаецца, што палітыкі старэйшага пакалення ніколі б не дазволілі б сабе такога. Я б сказаў, але што мы таксама сочым за сучаснымі трендамі. Вы в Тіндере? Я сачу за тым, што адбываецца ў лайку, таму што моя дачка там. Ага. А вы бы хотели, каб ваша дачка, калі падрасце, стала актывісткай моладзевага блоку? Ну, яна ўжо сказала, што стане. Таму я кажу, все, у нас ёсць будучыня, і дастаткова прыгадаць, што літаральна пазаўчора моя малодшая дачка, яна на пікеце крычала «Жыве Беларусь», таму што ёй 3 гады, як кажуць, але ёй, кажуць, гэта было цікава, гэта было драйвова. Яна вот, я мяркую таксама вырасціць тых каштоўнасцей, якія я, у тым ліку як бацька, буду у яе укладаць. Але натуральна, што трэба выкарыстоўваць сучасныя тэхналогіі, сачыць за гэтым. І выбары, конечно, не толькі выбары, але ўвогуле час такі, у тым ліку у дэмакратычным асяродку і пра ўладным асяродку такі, што мяняецца пакаленне палітыкаў, пакаленне лідараў, новых людзей. І натуральна, што нават праз гэта ўжо сістэма не можа разглядацца так, як яна разглядалась 10, 15, 20 год таму. Так мы зараз бачым, што з боку ўлады становіцца значна больш такіх цікавых медыйных асобаў, скажем, якія, ну, вот просто ствараюць фон, забіваюць яго, дастаткова прыгадаць гэта Давыдзька, Мразалюк, вот зараз з'явіліся ўжо Савіны, Хаваранецкі, то бок. І вот такая вот нейкая ідзе расканцэнтрацыя ўвагі ад адной асобы, то бок становяцца іншыя медыйныя асобы. Вот. Адносна моладзевага блока, я б не сказаў, што гэта тут у разрэз ідзець з тым, што з'яўляецца там новая палітычная сіла. Я б не сказаў, што яна з'яўляецца, яна якраз такі спрабуе выкарыстаць ресурс палітычных арганізацый, якраз такі акурат яна выкарыстоўвае адзіную, напэўна, фактычна, ну, амаль што 100% магчымасць вылучыцца праз партыю і данесці тое, што можна казаць у гэтых умовах. Вы пагадзіцеся з такой ацэнкай, што вы ўсё ж такі выкарыстоўваеце вось гэтыя партыі, якія існавалі давно, для таго, каб вось сваю павестку данесці? Я думаю, што выкарыстоўваць гэта не суперправільнае слово, тому што партыя сама захацела нас падтрымаць. Яна захацела выкарыстаць вас, а вы захацелі выкарыстаць яе. Я бы не назвала гэта выкарыстоўваннем, я бы сказала, што гэта такая типа сяброўская дамова, як бы, і шмат хто з нашых актывістаў, магчыма, застанецца і будзе далей працаваць у ПСДГ, таму што, ну, хтосьці падзяляе каштоўнасці, камусьці проста падабаецца партыя, новыя лідары яе, таму, як бы, не ведаю, што будзе праз пару месяцаў, магчыма, будуць новыя праекты моладзевага блока разам з ПСДГ, таму. Алана, апошняе пытанне да вас. А вы ведаеце, якія метады фальсіфікацыі выкарыстоўвае беларуская ўлада? Ну, да, як бы ёсць розныя метады і... Ну, от што б вы назвалі, ось, што вам прыходзіць на розум? Фальсіфікацыя, ну, ты ж, да, падкіды бюлетэняў, там, каруселі, ну, і гэтак далей, ну, як бы... Дзякую вам вялікі. Я ведаю, што у вас вельмі мала часу, і вы ляцелі да нас адмыслова, каб 15 хвілінаў мы з вами маглі бы пагутарыць. Жадаем вам поспеху, вялікі дзякуй. Былі б радыя бачыць вас сапраўдным дэпутатам. Мы вас тады адпускаем, мы працягнем гутарку з Ігорем Барысавым, і да нас далучыцца хутка Зміцер Каспярович. Ігор Петрович, калі мы кажам пра метады фальсіфікацыі, Алана насамрэч назвала тое, што было ўсюды напісана там праз коску, ўкід бюлетэней і нешта там яшчэ. Насамрэч, няма у вас уражання, што калі мы бярэм кампанію права выбара, то даўно вядома, як будзе ўсё фальсіфікавацца, і у сшытках кампаніі прапісана гэта, і ўлады нейкім дзіўным чынам нічога не робяць, каб нешта змяніць, і ідуць дакладна тым самым шляхам. Я б сказаў, што ўлады якраз такі бяруць да ўвагі то, што напісана ў гэтых сшытках, і распрацоўваюць методыкі, як супрацьдзейнічаць назіральнікам. Але пры гэтым па сшытках дзейнічаюць, я маю на ўвазе тыя парушэнні, якія прапісаны ў сшытках, тое, што гэта ўжо было раней, яны
По тым самым працягваюць, шаблоне працягваюць, працуюць. як кажуць, гэта ну, у нейкай ступені гаворыць, што яны не гнуткія, так яны гатовы працягваць той вопыт, тую практыку, якую яны рабілі на працягу ўсіх папярэдніх выбарчых кампаній. І я мяркую, што яны бачаць у гэтым небяспеку, калі яны будуць прыслухоўвацца альбо калі яны будуць мяняцца, то гэта прывядзе да змены самога падыходу арганізацыі правядзення выбараў, што можа паўплываць на канчатковы вынік. Калі казаць пра фальсіфікацыі, то натуральна там укіды, там каруселі і гэтак далей, але ёсць два самых таких важных момантах, калі гэта ўсё адбываецца. Першы момант гэта завышэнне яўкі выбаршчыкаў. На што гэта ўплывае, мы ведаем, што падчас парламенцкай выбарчай кампаніі патрэбна 50% плюс адзін выбаршчык, каб адбылася яўка. І каб зрабіць яўку, адбываецца вось это прымус адміністрацыйнымі метадамі да датэрміновага галасавання. І мы ведаем, бачым, што ўжо афіцыйна 36% выбаршчыкаў ўжо загналі гэта на датэрміновае галасаванне. Зараз ужо іх больш за 55%, маецца на ўвазе, выбары афіцыйна адбыліся, але больш чым перакананы, што у тым ліку дзякуючы прыпіскам, якія мелі месца. Таму што для ўлады важна вельмі паказаць легітымнасць, што людзі пайшлі на выбарчыя ўчасткі, не мае значэння, як яны там галасуюць, галоўнае, што яны адгукнуліся, яны яе, скажам, скосна прызнаюць. І другі важны момант, калі адбываюцца фальсіфікацыі, гэта калі ідзе падлік галасоў. Так мы фактычна пазбаўлены магчымасці нашы назіральнікі бачыць насупраць каго стаіць галачка ў бюлетэні, быць каля сталоў, скажам, не то, што замінаць там ваяваць за гэтыя там доступы бюлетэні, проста стаяць побач і назіраць. Мы пазбаўлены магчымасці мець сваіх сябраў участковых, акруговых і іншых камісій. І натуральна, што ўсё гэта проста впісваецца в пратаколы, вывешваецца на сцену, кажуць, вось вам вынік. А тое, што вы там, скажам, лічыце галачкі, як кажуць, яны, як спадарыня Ярмошына сказала, не маюць ніякага юрыдычнага пацвярджэння, толькі пратакол. Ігор, дзякую, да нас далучыўся спадар Зміцер Каспярович. Добры дзень. Добры. І давайте зараз мы паглядзім караценькае відэа, як адбываліся фальсіфікацыя ў папярэднія гады. Літаральна 1,5 хвілінкі. Кто вам разрешил человека? Так, а что это такое? А что вы делаете? А почему? Что вы делаете? Почему? Вы видите, что происходит? Он меня бьет. Подожди. Вот Подожди, смотри. Вы видите? Смотри. Что происходит? Зачем он меня трогает, этот человек? Я вас не трогаю. Он нарушает законодательство. Вы видите, чего вы смотрите? Он тебя не трогает. Вызовите милицию! Так, уважаемые наблюдатели, мне только что сказали, что у нас прямо в интернет выкладывается видеосъемка нашей веры. Мы прекращаем. За кого снимают? А зачем это транслируется все? Ну, каб люди бачили, як у нас проводится падлік голосов. Ну, вы... Снимать... Ну, от глядзіце, што мы бачым на відэа. Да? Спачатку мы бачылі, як не даюць здымаць на мабільны тэлефон назіральніку, а потым мы бачым, што жанчыны акружылі стол, як бы гэта прыстойней сказаць, ну, сваімі нейкімі, ну, тазамі, так бы мовіць, да, філейнымі часткамі, да, і нічога не бачна. Зміцер, як вы лічыце, сёння, ось, літаральна праз 3,5 гадзіны мы ўбачым гэта зноўку, ці будуць нейкія змены? Ну, глядзіце, я ўжо удзельнічаю ў выбарчых кампаніях не першы год, я, і не другі. Не другі, і, да. Таму я думаю, што все ідзе і будзе так, як і раней, бо мы гэта можам бачыць па таму механізму фальсіфікацыяў, які адбываўся цягам 5 дзён датэрміновага галасавання. Напрыклад, на маёй акрузе 107-я ўсходняя яўка завышаная прыкладна ў 7-8 разоў. То бок, напрыклад, прыйшло ў першы дзень галасавання 14 чалавек, напісалі 94. На другім участку 23 прыйшло, напісалі 110. Я разумею, тыя ж самыя старшыні камісіяў. Механізм адпрацаваны, я думаю, што ім няма і сэнсу нешта мяняць. То есть, конечно, это будзе так, як і раней, і я так і на гэта, у прынцыпе, і разлічваў.
Скажите, ласка, у гэту кампанію ёсць нешта новае, калі мы кажам пра вось гэта фальсіфікацыі і парушэнне закону з боку там старшыняў камісіяў, да? Ёсць нейкія навінкі? Глядзіце, вось гэты механізм фальсіфікацыі мне яго ўдалося ўскрыць, ну і фактычна даказаць яшчэ ў 2015 годзе, калі я быў у складзе Менскай гарадской камісіі па выбарам. Тады мне ўдалося наведаць каля 7 участкаў для галасавання, і мне старшыні камісіяў выдалі журналы, дзе я палічыў колькасць прагаласаваўшых і параўнаў з лічбай у пратаколе. Тады было розніца недзе ў 5 разоў. Зараз мы бачым, што недзе розніца ў 7-8 разоў. То бок мы бачым тое, што людзі менш ідуць на выбары, больш не давяраюць гэтай сістэме. А ўлады пішуць яшчэ больш пішуць. Вельмі цікавая з'ява адбылася на 101-й акрузе. Туды прайшлі нашы назіраннікі, яны не ў межах кампаніі права выбару, не ў межах тых акругаў, дзе спачатку планавалася. Мы так некалькі акругаў взялі кропкава, дзе ўлады не ведалі, што мы туды прыйдзем. І я заўважыў такую рэч. Учора мы гэта заўважылі. Там, дзе права выбара цэнтралізавана назірае на участках, там старшыні камісіяў вельмі падрыхтаваныя, выдаляюць назіраннікаў, настроены агрэсіўна, відавочна, што іх рыхтавалі. Вось, напрыклад, 101-я акруга, дзе ўлады не ведалі, што туды прыйдуць незалежныя назіраннікі, камісія была проста ў разгубленасці, у роспачы. Паклікалі дырэктарку школы адразу, калі прыйшоў назіраннік, хаця яна не з'яўляецца чальцом гэтай камісіі, бо яна старшыня ў іншай камісіі, якая знаходзіцца ў гэтай жа самай школе. І проста там нейкі вэрхал пачаўся, яны не ведалі, што рабіць. Дырэктарка школы крычала, што вы мне 5 гадоў жыцця спалілі. Вось такое адбывалася, і пры гэтым яны нават не выгналі назіральніка. І я зараз збіраюся туды ў дапамогу паехаць пасля нашага гэтага этэру, туды паглядзець, што адбылося. Дык вось, што яны зрабілі? Пасля таго, як пазаўчора туды прыйшоў назіральнік, учора, недзе ў сярэдзіне дня, пад'ехаў аўтобус, і там было каля 50 чалавек. І яны рэзка зайшлі на гэты участак і прагаласавалі, то бок так званыя каруселі. Дырэктарка школы патлумачыла, што гэта прыехала экскурсія, і вось яны прагаласавалі. Я так разумею, што ездзяць па экскурсіі яны па розных участках горада Менска. То бок гэта такая з'ява незвычайна. Па вялікаму рахунку ім гэта трэба і не трэба рабіць. Все і так дасканала адпрацавана. Глядзіце, і вось у меня наступнае пытанне. Я хацеў вам просто задаць, наступным. А навошта гэта трэба рабіць? Так, у чым сэнс? У мяне ёсць на гэта адказ. Навошта гэта рабіць? Я так, як уже сказаў сёння Лукашенко, сённяшнія так званыя выбары гэта рэпетыцыя перад наступнымі прэзідэнцкімі выбарамі. Я так разумею, што гэта так адпрацоўка розных варыянтаў. Раптам будуць нейкія ўчасткі, дзе трэба будзе лічыць галасы, паказваць. То проста трэніроўка, так бы мовіць. Трэніроўка на месцы. Іншага тлумачэння я не знаходжу, таму што яны маглі гэтай каруселі рабіць паўсюль, але каб людзі умелі рабіць, каб был вопыт гэтай карусельшчыкаў, каб потым, напрыклад, на прэзідэнцкіх выбарах раптам, калі б што, каб гэтыя людзі ўжо дзеліліся вопытам, калі раптам спатрэбіцца гэта рабіць. То бок такая трэніроўка. Эксперимент. Зміцер, вялікі вам дзякую за тое, што знайшлі колькі хвілінаў для нас. Ведаю, што вам трэба бегчы, мы адпускаем вас. Спадар Ігор, вы пагадзіцеся з такой ацэнкай? Часткова пагаджусь, часткова я дадам, таму што я мяркую, што калі казаць пра гэту выбарчую кампанію, то я не скажу, што тут нейкія тренды ёсць таго, чаго не было ў мінулыя разы, бо ёсць все тое самае. За выключэннем можа быць больш нахабных паводзінаў членаў старшынь участковых і акруговых выбарчых камісій. То бок яны адчуваюць сваю беспакаранасць, яны адчуваюць, што за імі стаяць усе дзяржаўныя органы, так, і за імі стаяць там і міліцыя, і прокуратура, і суд, і тая ж самая Ярмошына, якая казала, што вы вырашаеце ўсё, што на выбарчым участку адбываецца. То бок вы тут галоўнае. І гэта прыводзіць да таго, што гэта ў нейкай ступені раскрывае сутнасць некаторых людзей. Тут ёсць такая коласаўская выбарчая акруга, участак 536, там, на маю думку, камісія, кіраўнічка камісіі не зусім, на маю думку, з'яўляецца адэкватнай, бо яна ўжо выкінула адтуль 4 назіральніках, пазбавіла іх акрэдытацыі, можа быць, ужо на дадзены момант больш. Маю давераную асобу вінаваціла, што ён знаходзіцца ў
стане алкагольнага ап'янення выклікала на яго міліцыю, гэта не пацвердзілася, і за што атрымала заяву ў міліцыю за паклёп. Так? Гэта будзе яшчэ разбіральніцтва Гэта яшчэ пазней. будзе разбіральніцтва пазней. І казаць, навошта яны выкарыстоўваюць каруселі, так і на Коласаўскай акрузе таксама у гэтым разам зафіксаваны чарговыя каруселі. І гэта не нешта новае. Яны проста спрабуюць паказаць ілюзію таго, што людзі ідуць на выбары, у першую чаргу сярод назіральнікаў. Каб назіральнікаў не было там сумневу, што вот такая-то колькасць людзей прыйшла, так, і яна ў нейкай ступені супадае з тымі звесткамі, якія ёсць у пратаколах. Вот іхная вось гэта зараз патрэба ў гэтым, не то, что там просто голые лічбы написать. Голая лічба, вот мистер Каспирович правильно сказал, есть участки, где там 5, 6, 7 разов явка завышенная. Менск голосуя ногами. Люди не ходят на выборы. Я стоял в пикете, некалькі дзён, розныя пикеты, 4 дні мы стояли, каждый день с новой темой на Комаровцу, люди подходят и говорят, мы не верим выборам, мы туды уже не ходим давно, мы в этом разверились, расчаровались. Подходило некалькі былых сакратароў участковых комиссий и казали, как это все робится. Кажуть, опечатывается, например, скрынка, але дно не опечатывается. Кажуть, наивные вы люди, кажа. Вы ничего, стойте вы тут, не стойте, кажуть, ничего не зменится, покуль вы самі ведаеце, кого перед ногами не вынесуть. Вот что говорят на Комаровцы. Зразумела, дякую вялікі. Ну, у нас уже няма Дмітра Каспировича, у нас з'явилася Ольга Ковалькова. Добрый день. А зараз давайте зробім невеличкую паузу. У нас зараз буде аналіз благосферы, аналіз найбольш цікавых інцидентаў падчас датэрміновага галасавання. Я передаю слово моей коллезе Вользе Быковской. Добрый день. У нас право выбора назірала на працягу ўсяго датэрміновага галасавання. І, ў прынцыпе, што можна сказаць пра рэакцыю благасферы? Падаецца, што беларусы не палітычныя, але ёсць людзі, якім рэальна цікавы выбары. Гэта, ну, можа быць, дастаткова вузкае кола. І гэтыя людзі менавіта абмяркоўвалі шмат такія варыянты. Напрыклад, вядомая сітуацыя з назіральнікам у Брэсце, гэта было, нават Ярмошына была вымушана натаргаваць, рэакцыя на гэтую людзей, абурэнне, скажем так, агульная рэакцыя. Вось, таксама адно з вялікіх такіх, на што звярнула ўвагу благасфера, гэта перагорнуты сцяг у Гродна. Абмяркоўвалі наконт, ці з'яўляецца гэта нейкая магічнай рэччу. Вось, напрыклад, гэта цуд і партрэт Александра Іргоровича таксама заміраточыў такі каментар. Ёсць таксама абмеркаванне прымусу, калі заганялі на датэрміновае галасаванне, і нават гэтае скаванне гэтай студэнткі. Людзі падтрымліваюць тое, што, ну, асноўна падтрымліваюць, кажуць, што нельга так паступаць з актыўным чалавекам, выказваюць слово падтрымкі. Што яшчэ можна сказаць? Ну, ёсць таксама абмеркаванне працэсы назірання. Што трэба рабіць? Вот паглядзіце, тут, напрыклад, ёсць абмеркаванне завышэння яўкі на тых акругах, дзе няма назіральнікаў ад права выбара. А вось у нас ёсць абмеркаванне нашага прамога эфіру. Людзі распавядаюць, як за іх галасавалі без іх удзелу. Напрыклад, Валерия Чурыла піша, прошлые года они даже нас не напрягались, просто голосовали за нас. Распавядаюць пра тое, што трэба рабіць, каб абмяркоўваюць, што выбары несапраўдныя, але самае цікавае, што можна рабіць у такой сітуацыі. Ну і вось адна з апошніх пастоў Вадзіма Саранчукова пра галасаванне ў Гродзенскім псіханевралагічным дыспансере. Бачна, што людзі рэагуюць на гэта даволі пазітыўна, кажуць, што аднаго чалавека адтуль можна выпісваць, які падтрымалі Вадзіма. Ну, так што сітуацыя такая, людзі ўсё ж такі цікавяцца выбарамі, абмяркоўваюць, спрабуюць нейкія высновы для сябе зрабіць.
І ў тым ліку парушэнні даволі сур'ёзныя на гэтай выбарчай кампаніі, і рэакцыя на іх даволі вялікая. І пасля вось гэтай рэакцыі благасферы яна нават пераходзіць, назад вяртаецца да Ярмошына, да чыноўнікаў, яны вымушаны нейкім чынам дадатковым на гэта рэагаваць. І ў тым ліку я думаю, што жорсткая рэакцыя Лукашэнкі, жорсткая рэакцыя Ярмошына звязана таксама і з рэакцыяй у соцсетях на парушэнні. Дякую. Дякую вялікі, Вольга. Я зраблю невялічкі анонс. Праз 10 хвілінаў тут пачнецца брыфінг лідараў партыяў, якія ўваходзяць у кампанію права выбара. Да нас пакуль што далучыўся лідар ГП спадар Мікалай Казлоў. По-ранейшаму Ольга Кавалькова з намі. І давайте пагутарым вось пра што. У мінулую кампанію былі спробы вярбоўкі, да, спецслужбамі аднаго з назіральнікаў. Да. Былі выпадкі ціску там у школах, ну не ў школах, там у ВНУ, да, на працоўных месцах. Ці зафіксавана нешта такое у гэтую кампанию? Ну, мне о таких случаях неизвестно, я скажу. Что касается вербовки, то тут становится ясно либо сразу, либо некоторое время спустя, по-другому никак. Тут либо человек приходит и заявляет о том, что была попытка как-то завербовать, или он завербовывается, и мы узнаем об этом некоторое время спустя. Может, даже через несколько лет. Да, может быть, и совсем очень не скоро. А что касается по учебе, давления, я думаю, что так или иначе все независимые кандидаты, которые участвуют в избирательной кампании, чувствуют определенного рода отношения. Я думаю, что вряд ли это будет проявиться сразу в ту секунду, потому что никому не хочется скандала, даже Лидии Ермошиной. Но я думаю, что опосредованно это давление, безусловно, есть. И угроза поступает, и там через какие-то там десятые руки доходят слухи о том, что проблемы будут, проблемы возможны. Поэтому участвовать в избирательной кампании среди кандидатов, которые идут в эту кампанию, как раз люди, ну, на мой взгляд, отважные, которые принципиальные, для которых важно высказать свою позицию. Ну, а те, кто послабже, наверное, те понимают, что такие проблемы возможны, и они просто не готовы. Ясно, спасибо. Ольга, ці вядома нешта вам? Ці ёсць нейкія выпадкі, можа, нейкія кейсы? Ну, гэту кампанію я не чула пакуль яшчэ пра нейкую вербоўку, але ёсць, канешне, моманты, калі людзей там апошні дзень, напрыклад, выклікаюць тэрмінова на працу, калі даведваюцца, што чалавек назірае назіральнікам і ўвесь тыдзень, то субота, нядзеля, тэрмінова выходзь. І такія моманты былі ў 16-м годзе раней, нават калі моя мама назірала, яна працавала на Мінскводаканале, і да яе прыязджалі з працы і умалялі выйсці на працу ў выходны дзень, каб толькі яна не назірала. І ў гэтым годзе таксама такія выпадкі зафіксаваны, калі людзей выклікаюць на працу, просто каб яны не змаглі назіраць за выбарамі. Глядзіце, і тады законнае пытанне, што рабіць, да? Ось што трэба змяніць у гэтай сістэме, мы пра гэта сёння казалі, да? Там па адных ацэнках гэта 100 тысяч чалавек, па іншых там 60 тысяч учительніц, да? Па-перша, як ставіцца да гэтых настаўніц, да? 60 тысяч чалавек гэта зашмат. І у мяне пытанне, ось калі зменіцца сітуацыя, ці смогуць вось гэтай выбарчай камісіі падлічыць галасы, ну, што называецца, чэсна? Гэтыя людзі не змогуць. Менавіта гэтыя людзі, якія зараз ужо знаходзяцца ў выбарчых камісіях, яны не могуць увогуле выконваць гэтую працу. Таму што ў іх яны увогуле не разумеюць, што яны павінны лічыць галасы. Для іх гэта праца, для іх зверху спусцілі нейкія лічбы, якія яны павінны зафіксаваць у пратаколе. Выбараў, як выбараў, не адбываецца на выбарчых участках. Яны, ну, у нас былі моманты, калі, напрыклад, назіральнікі тэлефанавалі, кажуць: «О, вы ведаеце, што старшыня камісіі падышоў і звінілася, што вот ім прыходзіцца плюс 300 напісаць пратакол». Ну, то бок ён разумее, што ён фальсіфікуе. Навошта ты гэта робіш? Ты крадзеш будучыню ва ўсёй краіне. Да, у свайго дзіцёнка крылатая фраза. Ольга, і што рабіць? Ну, конечно, тут пытанне сістэмы і зменаў. Мы шмат казалі пра тое, што трэба змены ў заканадаўстве выбарчае. Я, конечно, лічу, што нават і пры тым заканадаўстве, якое ёсць зараз, можна правесці сумленныя выбары. Галоўнае палічыць галасы, якія знаходзяцца ў скрынях бюлетэні. Реальна, што людзі туды апусцілі. Таму тут трэба, па-першае, конечно, каб тыя людзі, якія гэту сістэму фальсіфікацыі зрабілі,
гэта і прэзідэнт, гэта Адміністрацыя прэзідэнта маецца на ну, я думаю, што ён асабіста і тыя людзі, якія вакол яго. Ольга, прабачце, вы думаеце, што гэта асабіста адзін чалавек выбудаваў такую схему? Ад пачатку, канешне, ну хто-то ж ініцыяваў гэтую сістэму. Дякую. Спадар Микола. Ну, я не могу полностью согласиться с Ольгой. На мой взгляд, это достаточно несложно сделать таким образом, чтобы вынудить их посчитать голоса. Первое – это формирование комиссий. Вот по моему округу стало понятно, что каждая комиссия – это представители одного трудового коллектива, и возглавляет их какой-то, ну, это есть в интернете, это можно увидеть, да, и возглавляет их руководитель. Я просто уверен, они же ведь идут из года в год. Как только эта система начнет крушиться, то есть их начнут перетасовывать, а если это еще будет сопровождаться реальным какое-то правовое сопровождение, о том, что если поймали человека, вот мы скажем, вот пример, очень простой, да, в Бресте. Увидели, эта дама собралась бросить там десяток бюллетеней. Фальсификация, правильно? Как реагирует Ермошина у нас? Наблюдатели лишить аккредитации. Ну, смотрите, да? но и президент... Но, и я сейчас закончу, но, Угу. Подождите. У нее была попытка совершить уголовное преступление. Где следственно-оперативная группа, где прокуратура, где эти люди, которые им зарплату налогоплательщики платят для того, чтобы они разбирались во всех этих ситуациях, да? Или еще пример Нет, яркий. Николай, вот давайте по этому примеру. Смотрите, и после этого через день президент вообще сегодня заявляет, что вообще, да открутите им головы, грубо говоря. Да. И смотрите, и вот люди, которые в этой комиссии работали, у них же вот этот жизненный опыт никуда не денется, они это помнят. Конечно. Вот смогут ли они вот на этом участке провести потом выборы честно? Ну подождите, Либо всех надо что предлагает оппозиция? Опять же, я говорю, что это все должно быть в рамках закона. Что предлагает оппозиция? Вот у нас есть изменения. Три вещи, да. Первое, это досрочное голосование. Мы сейчас видим, что досрочное голосование, это 20 человек пришло, 200 написали. Да, это накрутка. Нет. Можно ее не отменять, просто его сделать таким образом, чтобы это легко контролировалось. Но сделайте в округе 3-4 участка для досрочного голосования, чтобы люди, которые, как очень заботится о них Ермошина, те, которые на дачу едут или еще куда-то, да, могли проголосовать, а все остальные могли, в том числе журналисты, вот так с камерами, как мы здесь, да, все это отконтролировать. Да, то есть это легко было бы. Понимаете, следующий момент, формирование комиссии. Ну, если я иду как кандидат, почему ни одного моего представителя, включая людей с опытом парламентской работы, юристов знаковых, специалистов высочайшего уровня не берут, а, скажем, бортпроводника, я хорошо отношусь к бортпроводникам, да, или там какого-нибудь геодезиста берут. Ну, чем он лучше, скажем, Добровольского? Да? Или там Ковалева, или Лебедько. Ну, чем они лучше? Нет, конечно. Тем не менее, их не берут. Вот их 500 человек у меня на округе с лишним, да, и ни одного моего представителя в участковой комиссии нет. Но это странно, по меньшей мере. Да. И я вам скажу, что, причем комиссия-то, она формируется 12 человек, допускается 19. Почему? Ну, добавьте. Одного, а то, может быть, и двух. Смотрите, чтобы они сказали, послушай, Николай, мы представляем твои интересы в комиссии, здесь все честно, никаких проблем. И последнее, ну возьмите, покажите вы этот бюллетень. Ну хотя бы вот 3 позиции, я уже не говорю, какие там требования ОБСЕ, да, я говорю просто 3 позиции, и доверие к выборам возрастет. Вот 3 позиции. Ольга, вы згодна? Конечно, гэта прапановы, якія распрацаваны і якія агучвае Мікалай ад усей дэмакратычнай супольнасці. Я думаю, тут кожны падпішацца пад тым, што ён сказаў. І місія БСЕ таксама, таму што да ўсіх гэтых перыядаў і да ўсіх гэтых этапаў у іх таксама былі пытанні ў 16-м годзе. Я думаю, што застануцца ў 18-м, ой, у 19-м годзе. Нічога, на жаль, з 16-го года не змянілася. І трэба вось гэта ўнесці ў заканадаўства і нават не ў заканадаўства, а практыку прымянення, я б нават сказала. У меня апошняе пытанне перед брифінгам да вас абодвух. Да? Скажите, калі ласка, а вы асабіста будете згодныя, вось, калі вось гэтыя 3 пункты будуць ну, легалізаваныя, да? Вы асабіста будете згодныя удзельнічаць в працэсе разам з тымі людзьмі, якія цяпер вось в гэтых камісіях? Вось вы прыходзіце, раней вы былі, ну, як ворагі, вас успрымалі як ворагаў, да? Вось вы прыходзіце, вы будете супрацоўнічаць з імі?
Ну, во-первых, я должен сказать, что ведь преступление не перестает быть преступлением, вне зависимости от того, как я к этому отношусь. Очевидно, да? очевидно. То есть есть люди, которые формально там исполнители, есть люди, которые делают вид, что они не видят, да, и есть организаторы. На мой взгляд, вот те люди, которые организовывают из выбора в выборы, вот эти команды, эти бригады, эти шайки, да, преступные, я их по-другому не знаю, как назвать, да, которые цинично, на глазах у всех людей, они все это делают, возят, пишут. Вы понимаете, ну, мне кажется, они все-таки должны процедуру суда пройти. Смотрите, Им должна вот этих... должна даваться правовая оценка. Ясно. Что касается остальных, то я думаю, что при должном контроле я бы признал эти выборы, ну, вполне себе легитимными, если бы хотя бы эти 3 позиции четко были бы соблюдены. Артикулированы. Николай, то есть, иными словами, все-таки 3 позиций мало, нужно еще разобраться с теми, кто организовывал вот это все. Вот такая ваша позиция. Ну, конечно. Ну и по 3 позициям. Послушайте, ну выборы это же не только голосование. Выборы это и избирательная кампания, и сбор подписей. Это, ну, это целое большое то есть событие. 3 позиции. Но это хотя бы вот это. Давайте Хотя бы начнем с этого, чтобы мы хотя бы понимали, что при всей неравности, да, между, допустим, кандидатом провластным и кандидатом независимым, да, или оппозиционным, ну, была хотя бы в какой-то части вот какое-то равноправие, какое-то доверие. Но когда это все не происходит, конечно, это беда. Понятно. Огромное спасибо, Николай. И очень коротко мы уже исчерпали час. Ольга Ковалькова. Ну, наконец супрацоўніцтва было ваше пытанне, ці магчыма. Я лічу, што тыя людзі, які ўжо прымалі ўдзел у фальсіфікацыях, яны ўвогуле не могуць быць сябрамі камісіі надалей. То бок яны ўжо працавалі, яны ўжо фальсіфікавалі, ўжо няма даверу да іх. Камісіі павінны быць сфармаваны з новых людзей, да якіх ёсць давер. І вось толькі пры гэтым, калі вось гэтыя моманты будуць унесены ў заканадаўства, можна казаць аб тым, што, можа быць, будзе давер да тых людзей, якія будуць гэта лічыць галасы, будуць у акруговых камісіях. Пакуль няма даверу до самих комиссий, ну, уключить одного представника участковую комиссию, ставить ему дежурство только в неделю. Ну, а остатний период, хто буде назирати, хто буде бачити, увогуле, що там у їх відбувається. Тому тут вельми шмат питань до організації самого процесу, і, на жаль, усі ці питання йдуть зверху. Їм же зверху кажуть, що треба робити. Вони самі ніяких рішень не приймають, на жаль. Але участковые комиссии, округовые, они повинны быть незалежными у своих решениях, и они повинны сачить за выконанием законности при проведении выборов. И, в первую очередь, сам старшиня комиссии повинна, есть закон. І у мене ось є потребування до вас, як до назиральників, до кандидату, а їх же безпреділ. Зрозуміло, дякую. У нас 30 секунд. 30 секунд, да. Я просто Старовинский 105 округ, и вот изюминку придает то, что при всех этих фальсификациях баллотируется судья Верховного суда, которая, собственно говоря, должна стоять на страже законности, да, для всех и справедливость для каждого. Вот она видит, знает, и тем не менее она участвует в этом, и мы знаем, что она станет депутатом. Вот это, мне кажется, это вообще такое развращение, да, вообще государства и системы, что просто это невыносимо. Да, это можно драматическое какое-то произведение про это написать. Усім велике дякую, шановне господарство. Праз 1 хвилину тут почнеться брифінг лідерів політичних партій, які входять у кампанію права вибору. Усім велике дякую. У нас пауза на 2 хвилини, а лідерів партії я прошу зайняти місце за гэтым столом. Усім велике дякую.
Добрый дзень, шановнае спадарства. Вітаем вас на брифінгу, які ладзіць прэсавы цэнтр права выбару. Сёння у нас у брифінгу будуць удзельнічаць нацыянальны каардынатар кампаніі права выбару Александр Сілкоў, а таксама кіраўнікі партыяў, з якіх складаецца арганізацыя кампанія права выбару, якія кожны з'яўляюцца кандыдатамі ў дэпутату па горадзе Менску. Гэта Ігор Барысаў, кіраўнік беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі «Грамада», гэта Мікалай Казлоў, лідар аб'яднанай грамадзянскай партыі, гэта Вольга Кавалькова, сустаршыня беларускай хрысціянскай дэмакратыі, і гэта Рыгор Костусёў, кіраўнік партыі БНФ. На пачатку я попрошу Александра Сілкова зрабіць кароткую прэзентацыю кампаніі права выбару і тых вынікаў, якія мы маем на гэты момант. Калі ласка. Еще раз добрый день, уважаемые друзья. Напоминаем, кампания «Право выбора» объединяет 8 политических структур и движений, которые организовывают наблюдения в рамках кампании «Право выбора». Это БНФ, БХД, ОГП, Рух за свободу, социал-демократы, партия зеленых, партия свободы и прогресса и профсоюз РЭП. Мы проводим наблюдение, сплошное наблюдение на 9 округах Республики Беларусь. Что сие значит? Что на данном участке каждую секунду присутствуют наши наблюдатели, которые могут утверждать, какая была явка. На данный момент уже мы зафиксировали 594 нарушения, и сейчас большими темпами растет основное нарушение – аккредитация наблюдателей. Более подробную информацию мы подготовим к вечернему выпуску, где дадим оценку за сегодняшний день. Все. Выборы. 106-я выбарчая акруга, Коласаўская выбарчая акруга. Калі казаць агулам, то вот только что паглядзеў інфармацыю, было написано, что пазбаўлена акрэдытацыі 16 назіральнікаў кампаніі права выбара, і 11 з іх, як не дзіўна, якраз таки на Коласаўскай выбарчай акрузе. Вось. Там ёсць такі участак 536. Напэўна, старшыня гэтай выбарчай камісіі, яна хоча ўвайсці ў гісторыю альбо пабіць нейкія рэкорды Гіннеса, і яна выдаляе назіральнікаў з гэтага участку па розных надуманых прычынах. Учора ўвогуле адбыўся цікавы інцыдэнт, калі маю давераную асобу, яна абвінаваціла ў тым, што ён знаходзіцца ў стане алкагольнага ап'янення, выклікала на яго міліцыю. Милиция приехала, зарабила сведчанне, и экспертиза показала 0 промилле. Відповідно, ён написал на яе заяву у милицию за паклёп. Вось. І я мяркую, што гэта, чаму яны себе так паводзяць нахабна, в нейкай ступені яны просто плююць на нас, на сваіх апанентаў, бо яны ведаюць, што яны будуць цалкам беспакараныя за свае дзеянні. Пра гэта ўжо не раз казала і спадарня Ярамошына, і іншыя, хто адказаны за правядзенне выбараў, што на выбарчых участках кіруюць старшыні і камісіі. То бок яны адказаны за прынятае рашэнне. Таму некаторыя іх адбываюцца зрыў, я мяркую у нервовы зрыў, у сілу таго, што дынаміць сітуацыю нервовую зверху і на іх ціснуць, патрабуюць вынікаў, патрабуюць рознымі метадамі зарабіць ілюзію таго, што людзі ідуць на выбары. І ілюзія гэта, яна заключаецца якраз у тым, што таксама на Коласаўскай выбарчай акрузе з'явілись групы мабільныя карусельшчыкаў, якія ездзяць па выбарчых участках і ствараюць ілюзію яўкі. Да? Мы ведаем, што ёсць праблема з яўкай, і там, адкуль выкідваюць нашых назіральнікаў, там назіраецца якраз таки завышэнне яўкі ад 4 до 6 разоў. Вось. Таксама хацеў пракаментаваць караценька вось гэты інцыдэнт. 3-я выбарчая акруга, горад Брест, Брэсцкая ўсходняя акруга. Гэта таксама за назіранне на гэтай акрузе адказана наша партыя, і вось гэты назіральнік, які поймаў фактычна гэту дзяўчынку са стосам бюлетэняў, гэта таксама сябра нашай партыі. У любой нармальнай дэмакратычнай краіне чалавек, які прадухіліў злачынства, ён павінен стаць героем. У нас дайшло да таго, што кіраўнік дзяржавы пачаў цкаваць гэтага чалавека, патрабуючы разабрацца, я мяркую, у тым ліку і з ім за тое, што ён зрабіў.
І гэта якраз такі сведчанне таго, што яны нічога не баяцца. І мы, вот як назіральнікі, як прадстаўнікі апазіцыйных дэмакратычных арганізацый, вельмі моцна іх раздражняем, тому што наша мэта паказаць, даказаць, што адбываюцца фальсіфікацыі і што Беларусі яшчэ вельмі далёка да таго прагрэса, каб стаць у роўны шэраг з тымі дэмакратычнымі краінамі, з якімі яна хоча супрацоўнічаць у эканамічнай галіне. Дзякуй. Ну, я хотел бы, наверное, продолжить вот эту линию Игоря Борисова о том, вот он рассказал ситуацию и о том, насколько у нас правовое государство, когда наблюдатель увидел, как человек совершает преступление, сообщил, снял, в результате его лишает аккредитации, значит, глава государства. А человек, который совершал преступление, абсолютно его даже не проверяет, хотя по-хорошему ее должны были задержать и провести необходимые следственные действия для того, чтобы установить, имела место попытка преступления, совершения или не имела. Если имела, выяснить, откуда бюллетени и так дальше по цепи. Это одна ситуация. А вторая ситуация, совсем недавно мы были свидетелями, когда 8 ноября собрались с пикетами кандидаты, их было много, и провластные в том числе. Собралась молодежь на призыв Нехты, откликнулись, где они говорили о необходимости смены власти, о том, какую страну они хотели бы видеть в мегафон. И в это время неизвестные разбили дорогостоящую аппаратуру. И вот результат, чем закончилось это? Людей, которые выступали с мегафоном на абсолютно мирном, разрешенном, легальном пикете, вызвали в прокуратуру и предупредили, официально предупредили, в том числе и наших активистов, Генеральную прокуратуру, обращаю внимание, в том числе и зрителей. А что случилось с людьми, которые совершили, и я вам скажу, как человек в этом сведущий, те люди, которые совершили преступление, предусмотренное статьей 339, частью 1, когда они разбили дорогостоящую аппаратуру там же, в этом месте, во время проведения мероприятий по избирательной кампании. До сегодняшнего дня никакой реакции. Соответствующее заявление я подготовил и его направлю в Генеральную прокуратуру. Но я все-таки обращаюсь к Генеральному прокуратуру, к Ермошиной. Часто они любят говорить о том, что у нас у оппозиции там какие-то двойные стандарты, у наших западных партнеров какие-то двойные стандарты. Но ведь это очевидно. Человека подозревают в преступлении или на виду у телекамер совершается преступление, в это время сотрудники милиции в штатском безучастно снимают преступление, никакой реакции, ни задержания, ни возбуждения уголовного дела, ни следственно-оперативной группы, ни заявления Генеральной прокуратуры. Значит, получается примерно следующая ситуация, что все люди, которые не согласны, они получают сутки, штрафы, предупреждение Генеральной прокуратуры, и по другую сторону, делайте, что хотите, совершайте преступление, это будет безнаказанно. Я считаю, что это недопустимо. Обращаю внимание, обращаюсь к государственным структурам. Послушайте, но вам за это деньги платят, за то, чтобы вы расследовали уголовные дела. Возбуждайте, расследуйте, привлекайте виновных к ответственности. И то, что я там слышал, я, правда, не слышал, там кому-то голову опять отворачивать собрался. Александр Григорьевич. Ну, наблюдатели ему не нравятся. Наблюдатели не нравятся. Вот я обращаю внимание президента на вот эти вопиющие факты, на преступления, которые были совершены на глазах у всей страны. А что касается избирательной кампании, 105-й Староильский округ, нарушения такие же, как везде, это накручивание явки, уже там, наверное, больше половины проголосовало, хотя мы видим, что людям выборы перестали быть интересны. Они не верят в выборы, поэтому туда не ходят по большей части, и поэтому главная задача всех участковых комиссий — это накрутить явку. Поэтому приходят 10 человек, пишут 100 и так дальше. Но тут коллеги об этом много говорили. Поэтому мы не можем эти выборы уже сегодня считать нечестными, непрозрачными, несправедливыми. И думаю, что те
люди, которые делали прогнозы, кто победит, они, я думаю, что не ошиблись. Вполне конкретные люди. У меня это судья Верховного суда. И вот это вносит особый шарм в ситуации в моем округе, когда совершается преступление, допустим, речь о 8 ноября, это был мой округ, да, и вот эти все фальсификации, и в это время будет назначена судья Верховного суда, которая должна защищать законность. Ну и судьи должны все-таки избираться, а не назначаться, как и депутаты, как и мэры, и мы за это тоже выступаем, потому что пока нет выборов. Добрый день, друзья, меня зовут Ольга Ковалькова, я являюсь председателем Белорусской христианской демократии и кандидатом в депутаты по Пушкинскому избирательному округу номер 103. На моем округе компания наблюдения права выбора осуществляет тотальное наблюдение. И, наверное, я немножко хотела бы продолжить то, о чем говорил Николай, это о том, что нет реакции со стороны прокуратуры и милиции на те нарушения, свидетелями которых мы являемся и являются наблюдатели. И один из примеров — это Брест. У прокуратуры публичный факт фальсификации появился, но сегодня мы не видим реакции ни прокуратуры, ни следственных органов о том, что они проводят проверку и опрашивают наблюдателей, опрашивают эту же девушку, которая вбросила эти бюллетени. То есть они не реагируют на то, на что должны реагировать, на публичные факты фальсификации выборов. Что касается тех нарушений, которые на данный момент фиксируются на в моем округе, можно сказать, я могу сравнивать с выборами 2016 года. Кампания, которая проходит в этом году, она более жесткая по отношению к кандидатам, поскольку, мне кажется, иллюстрацией к этой кампании был бы кандидат с заклеенным ртом, который не может вообще сегодня говорить ни о проблемах граждан, не говорить слово импичмент, не высказываться вообще о том, что ему не нравится сегодняшняя власть, и он хотел бы для нашей страны другого. Примером этому служит и то, что у многих кандидатов от Объединенной гражданской партии выступления не транслировались по телевидению, не печатали их программы, хотя ничего незаконного в их программах и выступлениях абсолютно не было. Однобокое принятие решений, никаких пояснений о том, почему кандидатов не пускают в эфир, никто даже не досужился им об этом сказать. Все узнают постфактум. Также в этом году очень много было вынесено необоснованных неправовых предупреждений, мне в том числе моей окружной комиссии. Предупреждение выносилось на заседании из-за того, что я якобы на пикете агитировала или называла фамилию другого кандидата, которого я считаю достойным на другом округе. Также очень много кандидатов были сняты с избирательной кампании, лишены решением комиссии своего кандидатского статуса, что тоже не наблюдалось в предыдущих кампаниях. Что касается тех фактов, которые есть на Пушкинском избирательном округе, которые есть на сайте права выбора, это фальсификация явки избирателей, когда несколько дней члены комиссии еще держатся, но вчера практически на всех 90%, 95 участков явка вместо 19%, которые она составила по подсчетам наблюдателей в среднем, составила в среднем 30%. За один вечер протокол, который вывешивают члены комиссии, просто пишут туда цифру. И это огромная проблема для Беларуси. Никто на это не реагирует. Вчера все наблюдатели, которые зафиксировали такую явку, направили свои жалобы вечером в прокуратуру. Но я думаю, прокуратура в лучшем случае, если и примет их, то будет разбираться уже, когда выборы состоятся и итоги будут подведены. У нас нет абсолютно никакого временного отрезка для того, чтобы вообще, в принципе, об этих нарушениях сообщать, кроме того, что, например, Юрий Губаревич вызывал на свой участке своего округа, где он должен был быть кандидатом, милицию, так эта милиция не реагирует, а реагирует еще против тех кандидатов или против тех наблюдателей, которые следят за исполнением законности на избирательных участках. 8 часов, и сегодня на одном из участков, который находится в родильном доме на Бельского 2, он открылся в 8 часов, голосование закончилось в 10. За 2 часа в родильном доме проголосовало 169 человек. Если вы посмотрите, сколько на каждого потратили времени, это выйдет около полуминуты для того, чтобы выдать бюллетень, расписаться в его получении, опустить его в ящик для голосования, перейти еще из палаты в палату. И на данном округе у нас 5 кандидатов, я одна женщина, за меня проголосовало 4 человека. И за остальных оппонентов, кажется, ну, это ожидаемый результат, но
уже можно по данному факту свидетельствовать о том, что выборы сфальсифицированы. Также этот вывод можно сделать уже по предыдущим этапам этой избирательной кампании. Это и формирование участковых комиссий, в которые не были включены представители, ни в одну комиссию не был включен представитель меня как кандидата. И также период агитации был проведен с нарушением, период регистрации кандидатов. Поэтому нельзя, на сегодняшний момент нельзя признать эти выборы свободными и честными, и мной в том числе как кандидатом, и очень жесткая реакция, конечно, членов комиссии на наблюдателей, хотя наблюдатели наблюдатели компании «Право выбора» в первую очередь следят за законностью, у них нет задач плодить жалобы, у них есть задача противодействовать тем нарушениям, которые происходят на избирательных участках, но это не нравится членам комиссии. Если мы сравним явку на тех участках, где нет наблюдения компании «Право выбора», то она будет там еще в разы больше, чем приписывают на тех участках, где есть наблюдение. И, конечно, это создает нервную работу комиссиям, но в 8 часов мы посмотрим, как будут подсчитывать голоса. И я думаю, что ничего нового, к сожалению, никаких рекомендаций ОБСЕ к предыдущим кампаниям не будет принято во внимание. Я думаю, что он также будет закрытым, к сожалению. И с этим нужно бороться, и в том числе и тотальным наблюдением, которое дает свои результаты. Спасибо за внимание. Паважаныя сябры, я Рыгор Кастусёў, старшыня БНФ і адначасова кандыдат у дэпутаты Палаты прадстаўнікоў па 95-й акрузе, Купалаўскай акрузе в городе Минск. Всю информацию справаздачи права выбора об назирании у час датэрміновага голосования вы можете побачить на сайте права выбора. Там уся детальная информация выкладена, але на некоторых больш яскравых моментах я хочу припыніцца и распавесці вам зараз. Хочу адзначыць, что улады сёлета на гэтую выбарчую кампанію пабілі рэкорд яўкі грамадзян, я кажу у кавычках яўкі грамадзян на датэрміновае галасаванне. Імкненне, як было бачна, было дасягнуць 50% датэрміновага галасавання. Найбольш распаўсюджаныя парушэнні, зафіксаваныя нашымі назіральнікамі, гэта былі наступныя парушэнні. Гэта прымушэнне да датэрміновага галасавання выбарцаў, асабліва студэнтаў і супрацоўнікаў дзяржаўных установаў. Гэта завышэнне вынікаў датэрміновага галасавання ў адрозненні да тых дадзеных, якія былі зафіксаваны нашымі назіральнікамі. Розніца была ў разы, ад 1,5 до 3 разоў. Гэта захаванне скрыняў для датэрміновага галасавання ў памяшканнях, якія не забяспечвалі захавання і недоступа асобаў, якія не могуць быць там, знаходзіцца ў гэтых памяшканнях. Значит, быў зроблены свабодны доступ да гэтых скрыняў асобам, якія не мелі туды права доступа. Гэта агрэсія у бок назіральнікаў з боку кіраўніцтва участковымі камісіямі, сяброў участковых камісіяў і супрацоўнікаў сілавых структураў, пра што ўжо мае калегі казалі. Гэта галасаванне асобаў або выбаршчыкаў, якія не пражывалі на указаных акругах. І хочу яшчэ вам распавесці свае назіранні з улікам майго асабістага досведу, бо я удзельнічаў ўжо ў 5-й выбарчай кампаніі. Хочу сказаць, што сёлетняя кампанія праходзіць у самым жорсткім рэжыме ў адрозненні ад іншых кампаніяў па выбарах дэпутатаў Палаты прадстаўнікоў. Мы выказвалі гэтыя прагнозы яшчэ напярэдадні выбарчай кампаніі, і заўважце, такога пазбаўлення рэгістрацыі кандыдатаў у дэпутаты раней не было. Вот ад партыі БНФ пазбаўлена рэгістрацыі ўжо 7 кандыдатаў на ўчарашні дзень. Такога неўключэння наших людей ва ўчастковыя тэрытарыяльныя круговыя камісіі не было. Паказнікі ўключэння наших вылучэнцаў самыя нізкія за ўсе этапы правядзення выбарчых кампаніяў. Такога вынясення папярэджанняў кандыдатам у дэпутаты, такога вынясення папярэджанням ініцыятыўным групам раней такога не было. І самае цікавае, што я заўважыў, у ранейшай выбарчай кампаніі улады імкнуліся распраўляцца з нашымі актывістамі, якія ішлі і ўдзельнічалі
розным чынам у выбарчых кампаніях звычайна былі праз месяц, праз 2, праз 3 пасля правядзення выбарчай кампаніі. У гэту выбарчую кампанію улады сабе рукі развязалі, і мы ўжо маем факты звальнення нашых актывістаў, у тым ліку і кандыдатаў у дэпутаты з работы. Як прыклад я вам магу прывесці прыклад Васіля Романова, это кіраўнік Гомельскай абласной арганізацыі партыі БНФ, урач з 30-гадовым досведам працы, у кастрычніку месяцу стаў беспрацоўным. Не таму, што ён кепскі ўрач, у яго няма ні адной заўвагі за 30 гадоў працы, ні адной вымовы, але ён стаў беспрацоўным. Ну і на заключэнне я хочу вам распавесці, трошку пажартаваць, распавесці вам новы анекдот, які нарадзіўся вось тут у нашым коле, што сёння з раніцы у адміністрацыі прэзідэнта ўжо выдавались пасведчанні дэпутатаў палаты прадстаўнікоў, і нам сказалі, што мы туды ўжо спазніліся, усе пасведчанні раздалі. Дзякуй за увагу. Ну, я б, калі ўжо палітычныя анекдоты пачались, то я таксама адзін палітычны анекдот раскажу. Прыходзіць дзяўчына на участак, прагаласавала, ўзяла бюлетэнь, кажа, а куды яго кідаць? Калі ласка, возьміце і ў вурну яго выкіньце. Яна кажа, добра, і жвачку туды выкіну таксама. Это, в прынцыпе, як бы стаўленне беларусаў да таго, як адбываюцца выбары. Калі ёсць якія пытанні, то калі ласка. Анекдот, у меня на участку координатор телефонувала, каже, що старшина комісії в кінці дня підійшла і каже, вибачайте, ми ж люди підневольні, у нас сьогодні буде явка там 30%. Ну, люди вибачаються, вони розуміють, що не роблять, але вони все одно фальсифікують. Я не ведаю, що за хотів робити. Ну, але я, калі яшчэ час ёсць у нас, Алексей? У нас будуць яшчэ пытанні, і я хочу яшчэ раз нагадаць прамежкавыя справаздачы аб хадзе кампаніі дасяжныя на сайце права выбару і на беларускай, на расійскай, на ангельскай мовах pvbuy.org. Калі ласка, заходзьце. І таксама сёння увесь дзень у рэжыме онлайн можна глядзець, чытаць інцыдэнты, тое, што адбываецца, глядзець вынікі яўкі, таму заклікаем карыстацца нашым сайтам. Таксама хочу нагадаць, што права выбару ажыццяўляе татальнае назіранне на 9 акругах. Гэта 319 адкрытых участкаў, больш за 649 назіральнікаў былі накіраваныя і працуюць на выбарчых участках ад права выбару. У Менску гэта 2 акругі, нумар 106 Ігора Барысава і нумар 103 Ольгі Кавальковай, таксама ва ўсіх абласных цэнтрах і у Бабруйску працуюць назіральнікі права выбару. Цяпер, калі ласка, калі ёсць вашыя пытанні, прашу гэта абазначыць. Прашу ў мікрафон казаць. Добрый вечер, Янов Севешкин, Белопан. Пытанне, вось спадар Кастусёў казаў, што гэтая кампанія адбываецца ў самым жорсткім рэжыме, што раней такога не было. І пытанне, з чым вы гэта звязваеце, чаму ўлада выбрала менавіта такі сцэнарый, што стала нагодай для гэтага? Асноўная прычына, на маю думку, гэта тое, што беларуская ўлада і сама зразумела, што яна завяла Беларусь і эканамічны, і палітычны тупік. Разумеючы гэта, што адбываецца ў Беларусі, беларускія ўлады не маюць выхада або ідэяў, як з гэтага тупіка выйсці. І тое, што нашы кандыдаты, нашы актывісты актыўна пашлі ў народ, як кажуць, удзельнічаючы ў гэтай выбарчай кампаніі, даносячы праўду пра сітуацыю ў Беларусі, даносячы праўду аб тым, што адбываецца ў нашай краіне, даносячы праўду аб карупцыі, даносячы праўду аб неэфектыўнасці кіравання эканомікай Беларусі. Вось гэта і напалохала беларускія ўлады. Вот менавіта беларускія ўлады напалохались той праўдай, з якой мы пашлі да нашых выбарцаў. А праўда заўсёды не ўсім прыемная. Вось гэта асноўная прычына. Дякую, нехта жадае дадаць? Можна я выкажусь? У меня тут, калі шчыра, ёсць два моманты, на які б звярнула увагу. Ўсё ж такі кантэкст 16-го года, калі мы параўноўваем з 19-м, то ў 16-м годзе было больш увагі еўразвяза, было больш ціску на Лукашэнку.
падчас агітацыйнай кампаніі прыязджаў старшыня еўрапейскай народнай партыі, і умовы былі лягчэй для кандыдату. Мы маглі збіраць подпісы, маглі агітаваць. Пад гэту кампанію мы нават подпісы ў агітацыйную кампанію не маглі збіраць. Умовы працы кандыдату былі больш жорсткія. У 2019 годзе мы глядзім, што гэта добра, мы вітаем, што амбасада США пачынае сваю працу, але та размова з еўразвязамі, якая ідзе зараз, на мой погляд, неабумоўлены дыялог, бо зменаў у Беларусі дэмакратычных не адбываецца, выбараў няма. То, што казаў спадар Рыгор, эканоміка ў нас таксама ў стагнацыі, нічога не змяняецца. І вось у гэтых варунках трэба прымаць нейкае рашэнне, як сябе паводзіць з кандыдатамі, ці назначаць, ці не назначаць. Важна ў гэтым, каб не адбылося такога, што кагосьці зноў прызначаць, і гэта будзе вялікі крок да дэмакратызацыі ў краіне. Але рэальных зменаў не адбываецца. І на гэта трэба таксама, я хацела б, каб міжнародная супольнасць на гэта таксама звярнула ўвагу. І другі момант, гэта, канешне, у наступным годзе у нас прэзідэнцкая кампанія. Я думаю, што ў сувязі з гэтым яны таксама больш жорсткія умовы прад'яўляюць, каб немагчыма было выкарыстоўваць тыя магчымасці падчас прэзідэнцкай кампаніі, якія зараз забароненыя, і каб старшыні камісіі адчувалі сябе больш вольна, як вось усе сёння казалі, што яны не адчуваюць адказнасці ніякай, і яны адчуваюць, што яны абароненыя зверху Ярмошынай і адміністрацыі прэзідэнта, ім нічога не будзе, яны могуць пазбаўляць акрэдытацыі, яны могуць не даваць фатаграфаваць сваім проста рашэннем. І гэта такі тренинг перед президентской кампанией. Дякую. Да, совсем коротко, буквально 3 слова. То мы как-то об одном и том же. Действительно, на мой взгляд, это очень сложная экономическая ситуация. Я думаю, что администрация президента проводит какие-то закрытые, наверное, социологические исследования, по которым ясно, что люди больше, ну вот где-то на грани. Они хотят перемен. Им надоели эти 25 лет нищеты, вот этого чиновничьего беспредела какого-то, вот этих поборов бесконечных. Им это надоело. Это очевидно, это было видно и во время сбора подписей, и на пикетах. И, собственно говоря, люди ногами показали, что они не хотят этого, просто не идут на избирательные участки. Это, безусловно, подготовка к президентской кампании, потому что они обкатывают, насколько местные власти готовы обеспечить нужный результат. Поэтому формирование комиссий такое, поэтому люди совершают преступления. Они, может, 5000 человек, все вот настолько быть ловкими, чтобы просто их не уличили в каком-то фальсификации, в преступлении, по сути. Да? Поэтому это абсолютная безнаказанность. Я тут немножко коснулся 8 ноября, когда было совершено вот хулиганство, на мой взгляд, чистой воды. Значит, этого человека, который разбил аппаратуру, опознали как сотрудника ОМОН. Это в социальных сетях есть. Я соответствующее, еще раз повторюсь, заявление передам в прокуратуру, но мы уже видим, что в этом смысле это было и раньше, но сейчас уже под камеры сотрудники, скорее всего, так и есть, да, сотрудники совершают, ну, тоже, по сути дела, преступление. Поэтому это тоже обкатывается вот эта безнаказанность. Какая будет реакция? Реакция людей, реакция международного сообщества, насколько оно будет принципиально в вопросах избирательной кампании, признает или решат, что есть какой-то шаг вперед. Это тоже важно. И на мой взгляд, что власти не ожидают такой должной принципиальной оценки от международного сообщества вот этого беспредела, который творится вот в эту кампанию. Ну, пожалуй, все. Я бы так сказал. Калі караценька, то я б таксама хацеў звярнуць увагу, што зараз уладзе ўжо няма патрэбы легітымізаваць, скажем, парламент праз некалькі апозіцыянераў, якія маглі быць туды прызначаныя, скажем, на мяжы статыстычнай там пагрэшнасці. Сёння Лукашенко сказаў, ну што ён там зробіць гэтыя 4-5 апозіцыянераў у парламенце. Абсалютна нічога не зробіць. Яны паспрабавалі, прапусціўшы у мінулую выбарчую кампанію парламенцкую 2 чалавек, паглядзець, як гэта все будзе працаваць. Я мяркую, што яны
не ў вялікім захапленні і задавальненні, таму што шмат розных цікавых, часам пікантных момантаў всплывала аб працы палаты прадстаўнікоў. Усё ж такі іх у нейкай ступені раздражняла, таму што дэпутаты хай сабе прызначаныя з ліку прадстаўнікоў дэмакратычнай супольнасці, але яны карысталіся вялікай увагай не толькі сродкаў масавай інфармацыі, аднак і розных дэлегацый, якія зачасцілі ў сталіцу. Я мяркую, што зараз яны змянілі акцэнты. І замест тых жа некалькіх апазіцыянераў якраз такі у палату прадстаўнікоў будзе прапушчана некалькі дыпламатаў. І мы ўжо ведаем, хто гэта будзе. Гэта будзе Андрей Савіных, гэта будзе Валерый Варанецкі. І якраз такі не апазіцыянеры, а дыпламаты зараз будуць спрабаваць легітымізаваць гэты парламент пра свае дэмакратычныя, дыпламатычныя, прашу прабачэння, каналы, таму што кожны з іх быў не ў адным месцы амбасадарам, так, мае вялікія кантакты, вялікі аўтарытэт, і я думаю, гэта вот той момант, што будзе адрозніваць гэту 19 год і 16. Я ўсё ж такі мяркую, што няма патрэбы прызначаць у палату прадстаўнікоў таго ж самага Олега Гайдукевіча, якога чамусьці ўжо туды залічылі, што ён атрымае мандат. Нават толькі па той прычыне, што ён ужо заявіў пра тое, што ідзе кандыдатам у прэзідэнты. Мяркую, гэта будзе з боку ўлады вялікая памылка, бо для яго гэта ў нейкай ступені трамплін для далейшай кампаніі, пра што марылі некаторыя з прадстаўнікоў дэмакратычнай супольнасці, якія якраз такі зараз не атрымалі рэгістрацыю і выбылі з гэтай гонкі. Дзякуй за ўвагу. Дзякуй вялікі. Калі ласка, ці ёсць яшчэ пытанні? Так, я папрашу задаваць досыць кароткія пытанні і удзельнікаў таксама прашу каротка адказваць. Геннадий Барбарыш, Радиорация. Александр Лукашенко сегодня сказал, что пооткручивая головы, выкрутить руки тем, кто тиснул на как бы сябраў комиссии. Ці лічыце, что это погроза? И на самой справе он сказал 6 выпадков, что после выборов узникнуть магчыма новые криминальные справы. Я ни секунды не сомневаюсь, что это возможно, учитывая, что насколько у нас правоохранительные органы заточены на каждый чих президента. Вполне возможно. Я думаю, что все это идет в рамках подготовки к президентской кампании и попытка запугать, попытка так серьезно запугать с возбуждением уголовных дел. Я думаю, что будет предпринято, мы это видим. И параллельно будет идти попытка, конечно, увести от уголовной ответственности людей, которые, ну, очевидно, я опять сошлюсь на эту ситуацию, под камерой совершают преступления. Я лічу, што гэта не толькі пагроза, я лічу, што это не толькі запалохванне, а гэта канкрэтная указілка або канкрэтнае указанне сілавым структурам распачаць крымінальныя працэсы у адрес тых людзей, якія спрабавалі назіраць, якія спрабавалі прыпыніць фальсіфікацыі гэтых выбараў. Для чаго? Напярэдадні 2020 год. Прэзідэнцкая кампанія. Я думаю, тут усім усё зразумела. Які ціск може аказаць назіральнік, які просто фіксуе парушэнні, пра які ціск і пра што ўвогуле мы можам казаць. Гэта яны фальсіфікуюць і яны парушаюць крымінальны кодекс. Супраць іх павінны быць заведзены крымінальныя справы. І гэта, канешне, мы ўжо бачым не першы раз, калі сведчанне таго, што ў краіне няма закону, а ёсць слова аднаго чалавека, які сказаў фас, і все. Я ўвогуле не думаю, што эта справа павінна быць прэзідэнта, каб вырашаць такія вот пытанні. Але ж мы все звыкліся, як у тым самым анекдоце, што ў нас і прэзідэнт адказаны, як бульбу перабіраць, якую, як кажуць, нармальная, якая ненармальная. І таму, конечно, гэта проста яскрава сведчыць пра тое, наколькі ён стаіць за ўсім гэтым працэсам і наколькі ён нервова рэагуе, раздражняецца, калі штосьці ідзе не па адладжанаму сцэнарыю.
Дзякуй вялікі журналістам за увагу, за ўдзел, дзякуй нашым гледачам, дзякуй вялікі удзельнікам нашага брыфінгу. Хачу нагадаць, што наступнае онлайн-уключэнне жывую адсюль з прэсавага цэнтру кампаніі права выбару адбудзецца о 18 гадзіне. Заклікаем глядзець на сайце, на старонцы права выбару у Фейсбуку, у Аднакласніках, на Ютьюбе. Сачыце за сайтам права выбару pvbuy.org. До сустрэчы.